Добрый дзень. Вітаю ўсіх. Спадзяюся, у вас усё добра. Сёння мы і ўвогуле на гэтым тыдні гуляем толькі ў гульні, якія ёсць у нас у галасаванні. Гуляем мы, абіраем іх рулеткай, то бок будзем круціць рулетку нашу кожны дзень і глядзець, што ва што мы будзем гуляць у наступны дзень. На сёння у нас выпала Oxygen Not Included, і у нас ужо ёсць калонія, якая называецца Шчучыншчына. І мы на холодным зараз гуляем у мы пачалі пак холодных планет, і на гэтым фросці пак ён называецца, і на гэтым фросці паке мы якраз такі і скончылі. У нас один стрым быў яго, гэтую калонію мы будзем працягваць сёння, будзем далей грэцца, яшчэ будзем разбірацца ў механіках, якія накруцілі яшчэ ў тым паке. Гэта першая гульня, якая перамагла ў рулетцы двойчы. У рулетцы, я думаю, так. Ось. Я думаю, гэта ў першы раз такое адбываецца. Магчыма, я блытаю, магчыма, я не памятаю, але, ну, агульна я лічу пераможцай нават тую, якая, ну, па рулетцы выпала, яна такая ж паўнавартасная пераможца, як і на пятніцу. Ось. Добренько, давайте запускать наши шчычуншчыкі нешта засядзеліся. Хто у нас там увогуле? Я памятаю, мы раздавалі імёны ім, не? Я правильно памятаю? Руді Штольцаўна, Арыгана, бачу, добра. А дзе можна было просто спісваць іх? Язэпа Знічка, Руді Штольцаўна, Арыгана і Пятніца. Ось, гэта наш набор. Зараз мы не можам сабе дазволіць вельмі моцна пашырацца. Давайте один тик дадзім ёй у гульне, каб яна ўсю электроніку, ўсё астатняе запусціла. Зараз самае складанае узгадаць, як гэта Арыган, не бянтэжся тут працаваць. Калі мы наладзім быт, я табе спецыяльна зраблю, вось Арыгане я зраблю спецыяльна, каб у цябе было працаваць толькі па жаданню. Вось толькі па жаданню. Калі жадаеш, тады працуеш. Ідзе? Ой, зараз у нас момант выжывання, і у нас пакуль ні халеры не працуе. Ну вось, трэба разбірацца. Так, я памятаю, што я памятаю адно, яно вельмі адрозніваецца ад таго, чым звычайна з'яўляецца Oxygen Not Included. Вітаю, Эшнінг, вітаю. Дарэчы, вітаю ўсіх, вітаю Арыгану, вітаю РВДАКа, я з вамі нешта не павітаўся. Я павітаўся з усімі, але не асабіста з чатам. Вось. Так, я бачу, у нас трохі забруджана CO2 у нас. І давайте газ. Можна паглядзець, вось. Дыхаць нам амаль няма чым, гэта дрэнна. Трэба з гэтым нешта вырашыць. Тут цыкл, трэба знайсці, чым мы робім увогуле кісларод. Так, яно патрабуе водораслі. А ці мы іх возьмем? У нас жа іх няма, правильно? Так, гэта ўсё. Так, паглынае. Трэба разабрацца, як нам яшчэ атрымаць. Ну тут ёсць запасы яшчэ ксіліта, які будзе вырабляць нам наш неабходны тлён увогуле, і мы не настолькі хутка загінем, але трэба хуценька прыдумваць нешта з нашым тлёнам, а то мы так задыхнемся. Не толькі замерзнем, да яшчэ і задыхнемся. Не вельмі хочацца, правильно? Так. Тлён, power, solid, бла-бла-бла, medicine, liquids, газы. Яно? Модуляция температуры, бла-бла-бла. Не, мне падаецца, яно не тут павінна быць. Вось. Паветраныя сістэмы. Ваду у вось гэта перарабляць патрэбна. Хутчэй за ўсё мы будзем з вады адразу здабываць сабе тлён. Это наш літаральна першы крок будзе адразу. Я адзіны варыянт бачу. Так. Я не вельмі бачу альтэрнатывы для нас, шчыра. Там мы будзем сюды ісці. Адразу, вось, няхай да гэта даследуецца. Альвеоверамі. Па тыпу, там нейкая... Альвеовера гэта самае? Гэта па тыпу раслінкі? Такія. Дзе там наша энцыклапедыя? Альвеовера. Так, раслінкі. Бла-бла-бла. Так, яны крысталізуюць аксіліт.
І ми атрымліваем аксіліт на выхадзе. А у нас есть такая раслінка? Можем ферму такую зрабіць? Даём, не то. Націскаем. Можа быць, ідэальна было бы дзікую знайсці. А, вось яна дзікія ёсць. Ім не хапае СО2. Блін. А што яны паглынаюць? Чым вы у вас гэта самае? Што вам патрэбна? Так, давайте. Ну, читаем. Что ты ешь? Необходная максимальная радиация не выше за такую-то. Доступ до СО2. Лайфсайкл 2 цикла. Температура от минус 80 до 0, то бок не вельмі тёпла ёй патрэбна. Лёд паглынае 20 кілаграмаў у цикл. Гэта да халеры. Адкуль я 20 кілаграмаў буду льда кожны дзень браць? Это же жесть. Мне толькі дзікія і дапамогуць вось гэтыя. Але яны потом робяць што на выхадзе? Так. Вось яны паядаюць 20 кілаграмаў льда, 300 грамаў СО2 у цикл і робяць 18 кілаграмаў аксіліта. Так, дарэчы, навіна трохі на канале. На канале з'явілася, я забыўся ўжо, я гэта зрабіў у пятніцу, абсолютно забыўся, у меня даволі такія насычаныя выходныя былі. Розныя штукі рабіў, пераклад рабіў, ДНД было і, карацей, забыўся зусім пятніцу, зрабіў бота, зараз ёсць у чаце каманды. Лёду заваліся тут. Ну, ён гэта самае, калі я пачну гэта самае, маю індустрыю, то ўсё пайдзе зусім па-іншаму. Ёсць две каманды зараз. Топ, клічнік топ і клічнік пераможца. Вы можете увесці на ангельскай, можете на беларускай. Топ у нас гэта паказвае тое, што зараз у топе у чаце, закідвае ў агульны чат. І карыстацца ёй можна там без прабела арыгана. Можна просто па тыпу, ну, разам крацей. Вось. Топ і пераможца. Можна на ангельскай, можна на беларускай. Вось. Павінна спрацаваць. А чаму не спрацавала? Вось з'явілася. Яна неяк з затрымкай. Пробел дадо не отдеть. Вось. У нас зараз спіс, вы можете адразу паглядзець. Яна, по-моему, стаіць на кулдауне, то бок яна не будзе спрацоўваць часцей, чым раз у 30 секунд, альбо ў 60 секунд. То бок, ну, каб не забруджваць чат ёй. Можна абедзве каманды, по-моему, абмежаваны, так і пераможца гэта будзе казаць, якая гульня перамагла апошняй і як даўно яна перамагла. Вось такое. Ось дзве каманды, якімі можна карыстацца зараз трошкі зручней, таму што ліст у нас справа зверху ён пакрыху ўжо вырастае на даволі вялікіх памераў. І глядзець топ яго хрен дачакаешся, а час часу хочацца ведаць, што там адбываецца ўвогуле на топе. Ось. Пераможца, так, і, дарэчы, ангельскі варыянт гэта у пераможцы гэта вінер. Можа трэба яшчэ, лацінку беларускую трэба дадаць. Я не падумаў. На Auction Not Included отправляецца яшчэ 10 000. Дзякую, вялікі родак. Так, добрая ідэя з Альвео Вера. Лёд як бы праблема са льдом, тое, што ён далёка не бясконцая. З іншага боку, гэта даволі лагічная рэч. Я бачу семя, я тут выкапаў рознага. Я прапаную закапацца трохі глыбей. Гэта ўвогуле... Я думаю, гэта вада, гэта этанол. А што мне з этанолам рабіць? Этанол пры высокай, так, зразумеў. Тэмпература плаўлення 78 градусаў, ён у газ ператвараецца, і у цвёрды стан становіцца пры мінус 114 градусах. Ну, окей, ладно. Прымяненне можна выкарыстоўваць для пэўных раслінак. Слухайте, я зараз зразумеў, можа у нас ежы яшчэ не хапае. Што вы ядзіце? На чым вы жывеце? Я памятаю, што гэта... Плаўленне льда, вось гэта плавілка. Ага, вады мне будзе не хапаць. Ну, як вады мне будзе не хапаць? Будзе не настолькі добра, скажем так. Наступны каланіст качачка. Добра дамовіліся.
Тут ёсць стваральнік лёду ёсць. Я за лёд не перажываю. Я зараз, ну, я крыху ўсё яшчэ, я вось зараз заходжу і па старой звычцы я гляджу на гэтую гульню як на, ну, па тыпу, як я ведаю па стандарту, так як яна звычайна гуляецца. Frosty Pack замяняе ўсё увогуле на выварат, і тут хер разбярэшся. Мне патрэбна зусім па-іншаму падыходзіць. У мяне ёсць лёд, льда хапае. СО2 перарабляецца дзякуючы раслінкам гэтым. Вось яны, дарэчы, тут дзве ёсць, яны якраз такі зараз растуць. Флокс, ты што ў нас? Ты хто ў нас і што ў нас робіцца з табою? Ён ядзе раслінкі і... Ага. Добра. Блін, ладно. Гэтага самага. Альвео вера у нас хапае. У нас можа быць... слухайте, дык можа у нас праблема ў тым, што у нас паветра зараз проста расцягнулася на вялікую колькасць. Давайте выкапаем яшчэ некалькі гэтых самых аксіліта штук. Няхай яны будуць. Вось такім выглядзе. Вось так яшчэ выкапаю. І ў выніку у нас будзе дзе... Ну, я зараз яны яшчэ спаць пайдуць. Яны зараз выкапаюць яшчэ аксіліт, а аксіліт будзе здабываць нам тлён. Давайте. Я яшчэ падумаю. Я не ўпэўнены тое, што я раблю, гэта добра. О, глядзіце, якая скоча. Для флоксаў нават раньше ўжо ее зверху злева. Флоксаў. Для флоксаў... Ага. Дакладна. Слухайте, мы раньше для іх рабілі. У нас няма толькі чэла, які бы раньше бы займаўся. Блин, я ўжо забыў. Праблема з такімі гульнямі гэта праз пэўны час вяртацца і забываеш проста, як гэта працуе. Ну вось яно, дарэчы, Альвео вера дзікая, яна сама нам ужо... трэба збіраць іх. Давайте автохарвест, і мы поставім, дзе у мяне там автохарвест. Автохарвест. Гэта ўжо ўключанае, добра. Ну, добра. Няхай будзе. Мы нават раньше пабудавалі. Ні, халеры мы сабе прасунутыя, ты што ў туалеце робіш? Гэта я збіраўся яго перасунуць. Так, у мяне проста няма чэла, які бы гэтым заняўся. Здольнасці дуплікантаў. Здольнасцяў няма. А на што я планаваў? Хтосьці у нас павінен хаця бы першага ўзроўня раньше. Вось. У нас пятніца амаль гатовая, каб займацца лаўленнем крытараў. Пачакаем яшчэ. Ёй здольнасць патрэбна. Ну, так-то, блин, трэба будзе прыдумваць. Звычайныя штукі, якія раней працавалі, зараз у мяне ў галаву нават не прыходзіць, што мне з імі рабіць. У нас жа месца нават няма ў зале гэтай адпачынку. Я её вельмі простенькую нейкую зрабіў. Неяк зусім без разліка, што яна потым будзе расці. Трэба будзе нейкае іншае месца перанесці. Вось сюды, напрыклад. Даволі добрае месца. Ну і так, дарэчы, у нас база так-то... Калі мы пачнем гэту самую індустрыю разганяць, то мы вельмі раптоўна растопім усю нашу базу. Вось гэтага я баюся. А індустрыя нам спатрэбіцца. Але прыйдзецца, можа, не настолькі хутка рвацца ў індустрыю гэтую, таму што можа нам кабзда вельмі хутенька настане, калі я так зраблю. Так, аксідит пайшоў. Не, он дасть нам трошки тлёну. Мінус 26. І ім нармальна? Чаму ім нармальна ўвогуле? Я, дарэчы, трошки бянтэжуся. Тут паветра не хапае. Нам патрэбна будуць блокі, якія пропускаюць вось паветра. Таму што там СО2 скапліваецца ўжо пакрыху. Давайте вось так зробім. Вось так. Вось так. Вось так. Каб паветра выходзіла. Яны ў шубах. Вось яна не ў шубах. Рэгана, чаму ты не ў шубе? Гэта ж не шуба, правильно?
Ну, гэта... Не, ну яно тканае там, але яна не павінна даваць ім нічога. Просто дэкор дае. Альбо арэгана у нас любіць холод. Я, по-моему, мне падаецца... Фростпруф, так, арэгане пофіг на холод, і нормально. Арэгана крутая. Можа у цішотасцы ў мінус 30 бегаць. Так. Добра, пятніца зараз перабудуе нам трохі. Вой, зараз павінна СО2 сысці трохі, а то там, дзе яны спяць, там ужо паветра не хапае. Пакрыху. Ну і, дарэчы, вось аксіліт мы раскапалі, і бачыце, тут раптоўна стала светленька, гэта значыць, што тут хапае паветра. Стало значна прыемней. Так. Можам яшчэ нешта прыгатаваць? Не. Гэта яшчэ растуць. Так, СО2 накопліваецца тут пакрыху. І нармальна так накопліваецца, калі паглядзець, то ё-маё. Нам патрэбна будзе яшчэ-небудзь аксіліт выкапаць. Ось тут будзе. Запасаў аксіліта, дарэчы, даволі шмат. Нам не тое, каб у нас будзе вялікая праблема даволі доўгі час. Так што можам перажыць. Але гэта ўсё ж такі... О, блин, тут яго да галеры. Але трэба ўсё ж такі неяк, ну, разумна выкарыстоўваць яго, паспрабаваць, не запароть гэты момант. Арэгана нешта смажыць. Што ты смажыш? А, у нас з Pike Apple у нас ёсць такое яблучко. З іх, як он, шашлычок робіць. З яблычкаў. Так, электрычнасць скончылася. Добра. Усё разбярэмся. Можна, ў прынцыпе, паскараць. У нас ўсё на мазі. Нам толькі не хапае... У ідэале яшчэ... З ежай. Як у нас баланс па ежы? Можна неяк... Быў нейкі момант. Пагляджу зараз. У нас дзесьці было... Блин, дзесьці можна было паглядзець вось ежу. Можна яго разгледзець лепей? Блин. Я не памятаю. Дзесьці можна, каб было паглядзець усю статыстыку. Вось она. Не? Не, гэта не тое. А ўся статыстыка. Priority, skills, vitals. Не, усё не то. Усё не тое. Мяне цікавіць schedule skills. Блин. Во, побачыць усё. Вось гэта мяне цікавіла. Можна просто шукаць усю ежу. Тут. Не? Так не працуе? Ладно. 10. Вось што мы ядзім. Вось яна. Усё, што можна з'есці. 13. А, ну так, яно не памятае тое, што сёння пазаўчора было. Потому что я толькі гульню запусціў. Просто было бы добра ведаць, колькі у нас увогуле баланс па кілакалорый у калоніі і што мы можам есці. Больш альвею-вераў? Альвею-веры, ну, у прынцыпе, у нас як бы ёсць дзікія пакуль, а калі мы пачнем вырошчваць іх самастойна, я баюся, што у нас вельмі хуценька скончыцца гэты самы лёд. Ну як? Может быть, и не скончится. Пакуль что? СО2? Не, мне падаецца, патрэбна іх больш. Нешта... Пакуль не выглядае вельмі бяспечна у нас пакрыху. Так, яны ўсё больш і больш губляюць часу на тое, каб падабрацца наверх. Давай так мы зробім. Мы пракапаем... А, тут уже, в прынцыпе, паміральная яма для СО2 у нас ёсць. Давайте вось так зробім, карацей. Вось тут мы пракапаем уніз. І тут унізе, тут просто ёсць яшчэ гэта самы наш
трохі схавана паветра, і там ёсць яшчэ і гэты і наш акселіт. Я думаю, зараз якраз таки можа вы нават увогуле ў гэтую частку ўсё выкапаць. Так. Вось так мы ўсё пабудуем. Калі акселіт тут выйдзе, па-першае, мы зробім паміральную яму для CO2, то ён там збярэцца, і там мы якраз таки пабудуем нашу невялічкую ферму для альвеоверы. Новы лёд вырабляць. Дык вось, як бы новы лёд вырабляць. А з чаго яго буду вырабляць? Ну, па тыпу, моя машына для льда, яна ж хутчэй за ўсё выкарыстоўвае якраз таки ваду, правильно? Не, гэта Ice Liquefier. Гэта ён наадварот вадзічку таго робіць. Вось, глядзіце, паміральная яма для CO2 новая будуецца. І зараз пойдзе у нас наш лён пойдзе наверх, а CO2 спрабуе сабрацца ў гэтай яме. Так, для таго, каб ім добра было прасцей перасоўвацца тут, пакуль вось такую зробім часовую канструкцыю. Ёсць айсмейкер, ці неяк так завецца. Давай паглядзім. Ну, просто ідзем у гэты самае, у даследаванне, я выбачаюсь, там вадзічкай адпіваў. Айс. У нас ёсць айс і пен. Гэта у нас выкарыстоўвае лёд, каб трохі ўручную перарабіць яго, ну, астудзіць асяроддзе, так? Вось гэта канвертуе айсмейкер, ён канвертуе ваду ў лёд альбо снег. Ой, блин, не-не-не, я не жадаю гэта вывучаць. Цішэй, гульня, спыніся. Спыніся. Я ўжо тое вывучыў. Не-не-не, ўсё ў парадку, гульня, працягвай. Ты добра робіш. І вось ён дададзены, то бок ёсць ён айсмейкер, ён яшчэ дагэтуль быў. Проста ў ім неабходнасці заўсёды не было, ён быў патрэбны там для вельмі рэдкіх выпадкаў. На вінблон управляецца 1000, дзякуй вялікі. А што мы можам рабіць, дарэчы? Metal Power Bank. А навошта нам пауэрбэнкі? Это для кіборгаў, я так разумею, там вось гэтае дапаўненне, якое я таксама яшчэ не бачыў, не глядзеў. Ну добра, гэтым будзем разбірацца, калі патрэбіцца. Калі засмажыць лёд, ці атрымаюцца варголы? Варголы? Вітаю, мегапазерскі. Я не ведаю, што такое варголы. Што у нас адбываецца? Мы зараз, я просто, насамрэч, я сяджу, туплю, гляджу на калонію, і ўсё добра настолькі, наколькі я гэтым разбіраюся зараз. Вось. Мы пабудавалі ранча, на якім у нас няма каму працаваць. Ранча для вось гэтых нашых аленькаў, якія бегаюць тут у нас па базе, адна ў туалеце пасялілася. Вось, наша база, пакуль, як вы бачыце, не тое, каб прадстаўляе сябе нейкі набор будынкаў і нейкіх пэўных рэчаў, проста так рандомныя рэчы ў паветры дзесьці там размешчаныя. Вы не ведаеце, што такое варголы? Я не ведаю, што такое варголы. Я не ведаю. Ого, так, тут альвеавера ёсць яшчэ адна. Давайте на яе аўтаздабычу паставім. Яна тут дзікая ёсць. Яны дзікія, яны значна лепей. У сэнсе таго, што на дзікія нічога не патрэбна. Вось яна як дзікая ёсць, няхай яна працуе, няхай іх лепей не кранаць. Яна добра сабе жыве.
Угу. До речі, а куди ще це до? Ні, ось воно, по типу, все пересовується. Все ще протягує пересовуватися. У нас гэта, не размеркавалася до конца паветра яшчэ. Добра. А вось тут мы зробім невялічкую нашу... Так, ён там расце? Ага, там ні халеры няма. Цудоўна. Вось тут вось мы фермачку нашу зробім. Наша ферма, фарм-тайл, вось она. Невялічкая ферма. На даволі нармальную такую колькасць. Але што яе пашырым потым. Яна і так у парадку. І туды мы пасадзім, калі яна будзе гатова, якраз такі альвею веру, яна, вось гэта будзе наша паміральная яма для СО2. Тут урана яшчэ ёсць, а што у нас з радыяцыяй увогуле навокал? Нармальна, яно стрымліваецца мясцовым абісалітам. Нормально, радыяцыя не распаўсюджваецца па калоніі. Што з этанолам рабіць? Я ўжо глядзеў, і я кожны раз забываюся, што ён робіць. Яго на ім можна вырошчваць вось гэтыя пленты. Ну, карацей, расліначкі гэтыя. Ну, карацей, ежу можна будзе расціць на этаноле. Давайте, ну, раз такая справа, то давайте, можа, каб этанол было нормально здабываць лёгка. Я возьму, і тут для здабычы вады ёсць у нас любой вадкасці ўвогуле ў бутэлечке. Каб можна было спампаваць, вось гэта паставім. Это ж дыетычная страва, класіка беларускай кухні. Бярэцца каструлька вады і варыцца, варголы гатовы. Ідэальна. Вельмі просты рэцэпт. Мне падабаюцца простыя рэцэпты. Я не люблю, калі рэцэпты складаныя. Я іх забываць пачынаю ў працэсе яшчэ, калі гатую. Дарэчы, наконт таго, каб гатаваць. У гэтай выходнай я казаў, што, можа быць, у мяне атрымаецца з котлеткамі стрым падрыхтаваць. На жаль, не паспелася, бо абмежаваны па часу быў, і ў выніку проста не паспеў. Вось, буду рыхтаваць у гэтыя выходныя. Мэта якая падрыхтоўкі? Апошні этап падрыхтоўкі. У мяне як бы ёсць усё па кавалках, усё па кавалках працую для стрыма. Патрэбна зараз гэта ўсё паспрабаваць сабраць і запусціць, каб яно ўсё запрацавала, праверыць, ці гэта ўвогуле як ідэя ўсё працуе, ці атрымаецца, ну, нармальна. Ну, як нармальна, ненармальна, проста хаця бы, што у мяне тэхнічнай праблемы з гэтым ніякай не будзе, і такі, ведаеце, сам сабе на кухні, карацей, што-небудзь пакатую, у той жа момант, калі я буду глядзець, ці запіс ідзе, ці атрымліваецца ў мяне, ну, такое вось. Апошні як бы этап падрыхтоўкі. І калі гэта ўсё ў парадку, то тады я ўжо, ў прынцыпе, гатовы да стрыма. І потым зайца-маманты ядуць тую рэпу, на якую этанол ідзе. Ідэальна. Зайца-маманты, мы калонію зробім сабе поўнасцю на раслінках і жывёлках. Індустрыя, якая індустрыя? Навошта яна нам? З плюсаў, дарэчы, вось зноў згадаў. Блін, у нас дрэва скончваецца. А дрэва нам патрэбная ж, халера, так? Для таго, каб абаграваць вось гэтае месца, дзе сон ідзе, дзе -5. У нас па тэмпературы ўвогуле. Ну, такое, як бы. Як бы патрэбна. Так, это не тое. Это узнагарода. Я віншую, дзякую вялікі. Можна каляска? Не. Мне гэта не цікава. Ну добра, а то бывае такое, я туды раз у паўгады залажу, і там увогуле занадта. Давайте возьмем гэта, таму што дадатковага мы не пацягнем зараз яшчэ. Жыхара. Пакуль мы не пацягнем. На пазней будзем. Так, я хацеў... Не, гэта зноў не тое. Здольнасці. Пятніца у цябе калі будзе? Досвед. Ну вось, ён не той, каб далёка ад наступнага ўзроўня. Бон-бон 3. Что это такое? У нас есть это самое насенне бон-бон 3. Что это за древо такое? Что ты робишь? И он переробляет снег у нектар.
І дрэва яшчэ дае. Ага. І піпы могуць з яго аб'ядаць яго і таксама какаць глебай. Добра. Угу. І ёсць яшчэ нарвалы. А не, гэта не нарвалы, гэта як яны, сіл. Забыўся, як сіл перакладаецца. Як яны, вось гэтыя жывёлкі. Тюлені, вось. Тюленчык. Спігот тюленчык. Добра. І тады ён можа перарабляць гэта ў этанол, калі ён будзе цукрозу, нектар з гэтага дрэва збіраць. Рагатыя тюлені п'юць гэты нектар. Так, ужо бачу адсюль. Мяне цікавіць вось гэты момант. Мяне дрэва зараз цікавіць. А колькасць дрэва вельмі залежыць. Толькі якія ўмовы для яго? Бо дрэва мне няма адкуль здабываць зараз. Ну, у нас мы гэтую самую ферму зрабілі раньше, але пакуль неяк раньше нам нічым не дапамагае. Так, можа быць, мне патрэбна нешта іншы падыход нейкі. Амаль любая атмасфера. Паядае... снег, 100 кілаграмаў у цыкл. Я нават не ведаю. Добра, а нектар ты што ў нас робіш? Нектар можна перарабляць у пластык. Мы настолькі можам скокнуць у пластык? Вау! Гэта круто. Полімерны прэс. Справа ў тым, што пластык гэта даволі такая... Блин. А можна паказаць, калі ласка? Эфекты, бла-бла-бла. Нафта, звычайна пластык робіцца з нафты, і гэта праз вось такую сістэму. Але тут атрымліваецца, я магу абысці поўнасцю ўвесь цыкл па тыпу здабуць паліва, там зрабі, ну, перарабі яго ў гэты самы, там, по-моему, ойл, альбо што. Зараз, ойл. Crude oil, вось. І ён можа адпраўляцца ў нас, каб атрымаць нам паліва, і з паліва, по-моему, так. З яго можна зрабіць пластык, калі я не памыляюся. Не? Так, вось, з чыстага паліва, то бок нам патрэбна здабыць нафту, потым перарабіць яе ў паліва. З паліва можна зрабіць ужо пластык, то бок цэлы цыкл, і ў кожным цыкле там ёсць пытанні да кожнага этапа. Каб здабываць, і каб перарабляць, і вось гэта ўсё, і адвод цяпла зрабіць. А тут я магу гэта поўнасцю прапусціць. Калі ў мяне ёсць вось гэтыя хлопчыкі. Асвятленне дрэву трэба. Ну, гэта ўжо самае простае ўвогуле. Ну, слухайце, пластык, дарэчы, выкарыстоўваюцца даволі позна ў гульні. Адзінае, што пластыкавая гэтая штука пераграваецца, каб ну, вось самае жорсткае ў пластыкавай фабрыкі вось гэтай. У тым, што яна грэе проста касмічна. Таму я не буду зараз гэтым займацца, гэта неблагая ідэя. Але я не для гэтага будаваў гэтую калонію. Дзе там у нас? Вось яна. Алвео Вера. Ты. Пасадзіць і калі змогуць. Так, тут не хапае паветра, в прынцыпе, нічога дзіўнага. Мне падаецца, альбо гэта новенькая музычка, дарэчы, вось эту, якую зараз на фоне там трохі. Яна ціхенька-ціхенькая, ледзь чуйная нават. Нават мы можам трохі грамчэй зрабіць. А не, яна і так, па тыпу, добра збалансавана з астатнімі гукамі. Але яна хутчэй быццам як нешта новенькае. Можна яшчэ паскорыць. Вось, расце добра. Альвео Веры вырастаюць і нам будуць у выніку дапамагаць. А чаму яны не будуюцца?
Просто таму, што ні ў кого часу не хапае гэтым займацца, альбо што? Падаецца, што так. Я ўжо казаў гэта, але як жа крута, што мне халдос не патрэбна. По мінус 26, просто вось яны літаральна ежу на падлогу кінулі і такія, ну, ў прынцыпе, няблага захоўваецца. Няблага захоўваецца. Пад нагамі ляжыць. Угу. Ёсць. Вось на ўсё гэта, Альвео Вера. Там, по-моему, можна было капіраваць неяк гэта самае. Вось, copy settings. Тыц, тыц, тыц. Добра. Налады хутенько зрабілі. Ну вось, яны там надоўга затрымлівацца тут не могуць, таму што ім паветра не хапае. Нічого, гэта выпраўляецца. Ну, кайфы. Усё, у нас ідзе працэс. Хутчэй бы пятніца нарэшце магла бы нам... Так, яшчэ менш засталося досведу. Не, нармальна яшчэ так. А чаму не расце? Было бы добра, каб пятніца ў выніку падняла ўзровень, мы бы раньше бы яшчэ нашае запусцілі, якое мы апошні раз амаль дабудавалі, але не змаглі скарыстацца. Арыгане падабаецца пераносіць рэчы. Зробім тое, што падабаецца арыгане, так? Альбо раньше ёй яшчэ так там падабаецца займацца. З жывёлкамі. Ну, блин, я нават не ведаю тады. Давайте няхай будзе насіць, бо ёй больш гэта падабаецца, можна адразу даць эту магчымасць. І мы зараз самае жорсткае можам колупаць. Пухнастікаў, вы бачка, Рэгана, я толькі зараз прачытаў паведамленне. Перанос дадаў, наступным будзе ў раньше пойдзем. Просто там для раньше патрэбна спачатку фермерства ўзяць, якое табе не падабаецца, і потым толькі раньшамі займацца можна. Таму я браў тое, што табе падабаецца, тыпу, бліжэй. Там пераносіць, карацей, гэта здольнасць, гэтымнік таго, што я ўчора запусціла Death Stranding. Ну, спадабалася? Так, Альвео Вера пакраху расце. Вось наша невялічкая ферма і Альвео Вера. CO2, дарэчы, негледзячы на тое, што я выкапаў, так, CO2 наверх пакрыху распаўсюджваецца, мне гэта не падабаецца. Давайте вось тут выкапаемся. Вось тут выкапаемся. І вось так выкапаемся. Дарэчы, я лесвіцы так бадзёра будую, але справа ў тым, што лесвіцы-то патрабуюць дрэва. Ай-яй. Ай-яй. Гэта я памылку зрабіў. А можна, калі ласка, ўсё дрэва за мае лесвіцы назад вярнуць мне? Можна іх перабудаваць на іншы элемент зараз? Во, можна. Я літаральна зараз буду просто перабудоваць свае лесвіцы і вярну сабе дрэва назад. Это можно разобрать. Я-то думаю, что куды мне дрэва сыходзіць? Адказ вельмі просты быў. Вось так і яно і скончылася, ну нормально. Оп, готово. Пухнастикаў для тых, хто ў бронецягніку. Карацей, пухнастікі гэта пухнастыя істоты, вось, напрыклад, вось флоксы. Жывёлкі. Зараз перабудова ўсіх лесвіц будзе. Вярніце назад маё дрэва.
Там яшчэ нейкія ж кшталту падставак пад эксіліт на сцяну вешацца, так яго можна ў патрэбнае месцы базы пераскладваць. Ну, ёсць заўсёды, ёсць гэты самы подіумы. Вось подіумы, так? І з гэтых подіумаў можна, як бы, і атрымліваць, ну, типу, на подіум можна паставіць ўсё што заўгодна. Любы прадмет, які вы, там, рэсурс альбо што-небудзь такое, так што я думаю, гэта пра яго гаворка. Там не абавязкова падставка? Не, можа быць, ёсць і дэкор нейкі спецыяльны. Не бачу пакуль. На Divinity Original Sin 2 адпраўляецца 9500, дзякуй вялікі. Фурнітура... Вось ён, педестал. Вось яго можна. Ось, і на яго пхнуць эксіліт. Не, адмысловыя. Окей, добра, я не бачу такіх пакуль. Ох, здзяўбала іх бегаць туды-сюды. Яны надоўга там унізе зусім не затрымліваюцца. Нічога, затое Альвео Вера будзе добра расці. А, вось тут яшчэ дрэва ёсць, дарэчы. Верніце маё дрэва. Назад. Дзякуй, Рікі. О, блін, гэта я прадзяваўся, гэта ўжо было пабудана. Вось гэта не пабудавана, яно з дрэва зробленае. Так, яна драўляная. Вось гэта можна адмовіць ім. Яно і так ужо... А, не, пачакайце, але яно ўсё яшчэ драўлянае. А я нешта б наблытаў? Не, нормально, яны там перабудовуюць, дрэва вяртаецца па краху. Вось яно кідаюць на падлогу літаральна. Пакуль яшчэ ў парадак гэта ўсё не прывялі. Во. Першая Альвео Вера пайшла. На аўтаздабыча яно і так ёсць, таму забяруць, як хтосьці зраньше забярэ, як толькі зможа. Ну вось наконт гэтага самага. Яна... Блін, паглядзець, колькі ты даеш. 533 міліграма у секунду СО2. 533. То бок за 60 секунд яна будзе... Колькі яна будзе рабіць? 30 грамаў будзе у хвіліну. А колькі у нас цикл доўжыцца? Колькі цикл доўжыцца? Ведаць бы колькі ў цикл, ну, цикл, працягласць цикла, і тады можна разлічыць, таму што ў хвіліну атрымліваецца 50 грамаў гэтага самага СО2. А наша штука, гэта, наколькі памятаю, адна Альвео Вера перарабляе 200-300, по-моему, так? А, можна вось гэта разлічыць. Тут ёсць 2000 міліграмаў у секунду, то бок адна такая закрывае 4 гэтых самых жыхароў. Вось. Тую колькасць, якую я зарабіў, яна насамрэч закрывае даволі вялікую колькасць жыхароў. Зараз СО2 вельмі знізіцца. Цикл 600 секунд. Угу. Ну, в прынцыпе, зараз я з гэтага у секунды тут ёсць эфект. І 2000 міліграмаў у секунду. І адзін жыхар прыкладна там... А, не, ёсць, калі актыўна займаюцца, яны 1333. А, залежыць ад таго, чым яны займаюцца, яны выкарыстоўваюць розную колькасць ну, яны выдаюць розную колькасць СО2. Вось 1000, 1300, 1700, то бок гэта будзе рознае. Oxylid Scones. Давай-ка, паглядзім, што за яна. Так, бачу портатыўныя газы. В прынцыпе, магу забраць сабе гэтую тэхналогію. Чаму бы не, правильно? Няхай будзе.
Вельмі адрозніваецца сістэма зараз ад таго, што было... Ну, мне прыйдзецца зусім іншыя ланцужкі, падаецца, рабіць, каб і гэта было лагічна, таму што калі я буду паўтараць логіку гэтага самага звычайнага оксіжену танклюда, то мне вельмі вялікія праблемы з'явяцца. Рашэнне якіх я буду не ведаць. Дарэчы, вось калі яны проста кідаюць на падлогу аксіліт, ён перашкаджае расці гэтаму же альвеовера, і гэта праблема. Таму аксіліт адсюль патрэбна забіраць нават. Так, ну што, здольнасць ёсць у пятніцы? У пятніцы ёсць здольнасць, нарэшце. Пачакайце-ка, я... ну ладно, добра. Не вельмі падабаецца пятніца гэтым займацца, але зробім. Няхай будзе. Так, ранча. У нас ёсць першы карыстач ранча, пятніца. Оп, новыя веды. Ты можешь, калі ласка, зловить? Ё-моё. Усё яшчэ не зловили. Да ё-моё, уже новенький маленький вырос. Глядите, маленький флокс. Так, Врэнгл. Ось, нехай ловить. А то у нас у туалете развелись, блин, флоксы. Разжились тут. Лови их. Слушайте, який граніт? Лови их. Пятница, ты что робишь? Какие у тебя приоритеты, Пятница? У житті твоим какие приоритеты? Фермерство раньше. Давайте ось гэта. Нехай займаецца. Прыоритетненько было, чым астатняе было. Радзіштольцаўна у нас таксама не гэта самае. У якім стане зараз? Я нешта пабачыў, на Радзіштольцаўна з'явілася па тыпу, яна супраціўляецца... Ага. Зразумеў. Добра, калі яны падыходзяць да гэтай штукі, яны атрымліваюць сабе імунітэт да холода на пэўны час. То бок яны ацяпляюцца тут, і потым гэта ім дапамагае. Зразумеў. Так, хто у нас чым займаецца ўвогуле? Мне патрэбна, каб хто-небудзь займаўся пераносам. Так, гэта Радзіштольцаўна альбо Арыгана. Я вас дваіх пастаўлю, Радзіштольцаўна і Арыгана будуць потым займацца яшчэ пераносам рэчаў. Бо у меня раскіданае гэтае дрэва па базе, яго б добра было бы скласці у ўдалае месца. Не халеры моц якая? Вось гэтая вера алоя. Альвеовера, вось. Пятница. Мы же усе жадаем адпачываць. Толькі нам спачатку патрэбна нейкую калонію нашу гэта самае адбудаваць. Оп, зловіла. Пятница зловила флокса. І другого флокса. Усё, маленькі флокс і вялікі флокс жывуць зараз на ранча. Цудоўна. І яны адразу аб'елі мне ўсе раслінкі гэтыя, так? Во, глядзіце, карацей. Рожкі зараз падабрэжа трошкі. О, глядзіце. Вось у нас дрэва з'явілася. Зубкі її пачысціць, пагладзіць. Цудоўна, ну, шчаслівы флокс будзе. Пятница, будешь яшчэ за пухнастиками приглядывать? Не будзе. Мы трошки рожки абрылі і ў выніку дрэва за гэта атрымалі. Цудоўна. Наша ранча пакрыху, вось оно, дае свае результаты. І што у нас у выніку з СО2? Ну так, яно, як толькі у нас з'яўляецца аксідит там унізе, яно выдае цэлую пачку паветра, яно падымаецца ўверх, і толькі потым СО2 уніз можа спусціцца далей. Ну, в прынцыпе, нормально, справядліва. Што я яшчэ чакаў, правильно? Флоксы не разбегаюцца? Дык я там закрыў іх на раньше закрытыя. Ось, тут дзверы. Яны тут будуць сядзець.
І яны па краху яны зараз дзікія, вось, але па краху яны іх дзікасць, пакуль яны тут жывуць на гэтым раньше, і пакуль іх гладзяць і лелеюць, прыглядваюць за імі, іх дзікасць знікае па краху. І тады яны, па-мойму, даюць больш рэсурсаў. Ось. Але калі за імі не даглядаць, яны зноў дзікімі становяцца. Так што патрэбна хтосьці, хто будзе прыглядваць за гэтым. Таму і трэба сконсыты, каб адразу акселі збіралі. Ну, гэта патрэбна, так. Просто яны ў мяне адкрыліся, так, а яны ў мяне адкрыліся, дарэчы. Вось, пакуль я трындзеў усё. Дзе яны ў мяне? Эліты, это не тое, паветра, вось он. Сконс. Яго паставім адзін вось тут. Адзін вось тут. Адзін вось тут. І адзін, добра было б... А, яны паветра можна іх ставіць? Вось сюды няхай. Я думаю, гэта наземная такая штука. Дарэчы, вось тут добра было бы вось так зрабіць. Каб уніз усё пролятала. Дзе мае там далей? Добра, тады, калі яны гэтыя самыя не абавязкова павінны быць на зямлі, то я зраблю трошки па-іншаму. Я размяшчу іх. Як яно ўвогуле? На дэкор уплывае, дарэчы, альбо не? Дэкор нават падвышае. Ну, прыгажосць. Усім спадабаецца. Вось тут паставім, каб паветра было. І гэтую тады штуку можна прыбіраць адсюль. І адзін сконс паставім у іх месцы, у прынцыпе, жыццёвым. Нагадваю, што ў чаце з'явілася здольнасць з'явіўся бот, можна зараз паглядзець, якія ў нас, ну, замест таго, каб чакаць, пакуль увесь спіс пракруціцца, ёсць каманды топ, якую можна пісаць як на ангельскай, так на беларускай. На гэты самы ёсць яшчэ магчымасць паглядзець апошнюю пераможцу, то можна пісаць пераможца. Гэта клічнік пераможца, пішыце ў адно слова, тое ж самае стоп, клічнік топ. І можете паглядзець, топ пакажа апошнія, самыя першыя 5 гулін у топе, і пераможца пакажа вам апошнюю пераможцу, якая перамагла ў папярэдні раз. Ну, як вы бачыце, мы зараз гуляем у Oxygen Not Included, а сёння будзем яшчэ праз гадзінку круціць рулетку і будзем глядзець, што яшчэ ў нас можа перамагчы. Так, ну крок па кроку мы базу так-то перабудавалі. Рулетка якой гадзіне будзе? Праз гадзінку будзе прыкладна. Трошки больш. То бок будзем заўсёды на другой гадзіне стрыма заўсёды будзем запускаць яе. Дае стол для пятніцы. На жаль, у нас месца няма. Я думаю, тут альбо скульптуру гэтую прыбраць, дарэчы, у нас ніхто нічым не... А чаму у нас ніхто не ўпрыгожвае яе? Я думаю, нехта адбудуе, у нас майстроў няма, што ли? Увогуле перанесці нашу абедзеную залю вось сюды куды-небудзь. Я думаю, тут ідэальнае месца для яе. Ось. Але гэта ўжо будзе такое, ну, асабісты момант. Ось. Так што пакуль стола не будзе. Пакуль стола не будзе. Трохі пазней. Так, давайте даследаванне. Нам даследаваць і даследаваць яшчэ насамрэч. Што нам яшчэ актуальна? З ежай можа нешта, таму што мяне бянтэжыць у нас неяк вельмі крохкі баланс па фермах па ежы. Кантроль жывёлак. Так, інкубатор.
Сенсор крытераў. Ладно. Індустрія. Може бути індустрію нейку нашу запустить. Я боюся індустрії щиро зараз, тому що я можу охолодити усе. Compact Discharger. Ага, з пауэрбэнка энергію передае у подключеныя будынкі. Окей, ладно. Электрычнасць. Так. Больш за ўсё самае жорсткае гэта тое, што мы калі у тэмпературу пойдзем, гэта будзе вельмі непрыемна. Дарэчы, у нас што? Applied Sciences Material Study. А Material Study гэта у нас што? Material Study. Вось гэтую штуку. Давайте даследуем, каб у нас было адчынена адразу. Material Science. Каб мы маглі потым за гэтым даследаваннем... гэта радыяцыя. Зразумеў. Вось. Праз нам спатрэбіцца радыяцыя для гэтай станцыі, каб яна магла даследаваннем займацца. У нас, дарэчы, уран ёсць. Вось. Тэарэтычна я магу літаральна на гэтым уране просто ў адзін бок адкапаць вось просто гэтую штуку і радыяцыю накопліваць ад урана просто ў чыстую. І пабудаваць цэлую станцыю на базе гэтага. Мы можам такую штуку зрабіць. Можа індустрыю далей ад базы рабіць? Ну, я думаю, навуковую станцыю можна тут зрабіць, яна вельмі недалёка, даволі зручна, а вось індустрыю дакладна патрэбна далей куды-небудзь бахнуць. Ось. Дарэчы, наконт гэтага самага бота, я вось думаю, зараз гляджу, а гэта будзе анонсы гэтыя, якія перашкаджаюць трохі, яны занадта вялікія. Можа быць, вось чалавеку, які напісаў, просто як у рэплай. Можна, там, дарэчы, ботам можна у шэптам просто, каб адпраўляла канкрэтна таму, хто напісаў. Але я гэта не жадаю рабіць. Бо тады, людзі будуць больш... патрэбна кожнаму будзе ўвесці, каб пабачыць, а так, калі хтось цікаюцца, адразу ўсе бачаць. Ось. Не трэба абавязкова, хаваць гэта. Можа быць, проста ў рэплай, каб яно не было анонсам на твічы. Я вось зараз зразумеў, можа, гэта не вельмі удалая штука. Ладно, яшчэ выправлю. Так, з даследаваннем, в прынцыпе, добрая ідзея. Ежа у нас пакрыху скончваецца, і я не вельмі разумею, чаму. Гэта таму, што у нас вось гэтыя флоксы дадаліся, яны з'ядаюць нашу ежу, альбо што? Так. Ежа. Мне падаецца, мне патрэбна яшчэ раньше зрабіць. Мо просто тайм-аут больш паўгадзіны. Паўгадзіны шмат, не. Я думаю, што насамрэч 30 секунд нават можа быць, хвіліну можа быць тайм-аут па тыпу нармальны, адэкватны. Это іх ежа. Была моя ежа, стала іх ежа. Нешта несправядліва. Spike Apple. Да, у нас раптоўна вось яны паелі, у нас 3000 калорый засталося. Так, гэта не парадак. Зараз спыніліся пакуль. Нам патрэбна... На Dark Detective The Secret Salami адправляецца 2500, дзякуй вялікі. Расці рэпу. Штосьці расціць дакладна патрэбна. Давайте з ежай разберемся. Так, Solids, бла-бла-бла, Liquids, Other... Мяне ежа цікавіць. Edible. Давайте. Edible. Не? Я так не гугліць. Вось. Раслінкі. Гэта не ежа. Бон-бон 3 мне не дасць гэтага. Эксперимент 52Б, цікава. Гэта ўсё няма ў мяне. Гідракактус. Jumping Joy, гэта ўсё недаступна ў мяне. А можна неяк адсартаваць, каб я... Spike Apple. Так, што ён патрабуе? Фосфарит. І, ў прынцыпе, ўсё, і мы яго і атрымліваем, так? Добра. Вось гэта ў нас патрабуе на ўваходзе этанол, так? У прынцыпе, этанол справядлівы. У нас там ёсць гэта самага этанола. Можна нават і збалансаваць гэта. Шэрбері.
Гэтыя яны растуць самастойна, і вось, дарэчы, мне бы патрэбна добра было бы зрабіць да яе лесвіцу, таму што гэта ежа просто так вісіць на столе. Просто так вісіць ежа. Ніхто яе не кранае. Люта, правильно? 10 хвілін. Не, 10 хвілін ўсё роўно шмат. Я думаю, калі я просто зраблю гэта не анонсам, а просто адказам, ну, па тыпу, каб чалавеку як рэплай быў, то бок просто ў чаце пісала, не адзначаючы яго здаравяным, было бы ўжо добра. Віспера можна было б зрабіць які-небудзь спіс каманду, каб увесь спіс паглядзець. Ну, увесь спіс, дарэчы, там просто абмежаванне на колькасць сімваляў будзе. Ну, я не змогу такое зрабіць просто. А можна зрабіць бота, каб паглядзець колькі балаў на канкрэтнай гульне? Можна. Ну, такое таксама можна. Даволі неблагая ідэя. Асабіста, калі хтосьці прасоўвае сваё. Табе ў чаце не замінае. Я думаю, што гэта больш мне замінае, таму што анонсы яны прыцягваюць маю яшчэ ўвагу. Хоць я і візуальна, скажем так, у меня ёсць невялічкая праблема, так? Апошнім часам я перастаў расказваць, што ўвогуле па-за межамі стрыма і гульні адбываецца, так? І гэта мяне трошкі напружвае, таму што ёсць шмат чаго заўсёды распавесці. Напрыклад, вы зараз узгадаў, выйшла яшчэ серыя Самурая Чамплу сёння на скрынцы. Ідзіце паглядзіце. Вось. Я падзабываюся, і анонсы мне трошкі нагадваюць, што мне патрэбна нешта зрабіць. Калі анонсаў становіцца занадта шмат, вартасць кожнага анонса становіцца менш. Разумееце, так? То бок інфляцыя анонсаў. І іх пачынаюць ігнараваць. І я пачынаю іх ігнараваць. Вось, і гэта дрэнна. Ну, гэта не дзеля таго, яны зроблены не дзеля гэтага. Яны зроблены не дзеля таго, якраз такі, каб для таго, каб яны былі заўважныя, для таго, каб іх паглядзелі, а не для таго, каб іх ігнаравалі. Разумееце? Так, дайте-ка мне момент, у меня там поведомления, и они все не скончиваются. Просто литерально. Мне все пишут и пишут. Ну, не мне, а там просто обвешчения разные. Навіны. Дык вось навіны, тады іх патрэбна пісаць, а навіны кожны дзень змяняюцца. Ну, я ж не магу іх, я задзяўбуся іх пісаць. Вось я зараз 3 разы прапусціла спіс, пакуль пабачыла, колькі ў Divinity Original Sin 2. Тады вы не камандай, просто як рэплай. Вось калі на адну, калі чалавек жадае адну канкрэтную гульню паглядзець, гэта, я думаю, вісперам можна адсылаць. І оно файна будзе працаваць, мне падаецца. Яны Люцыку пішуць. Ну, гэта ён у нас зорка ўвогуле. Дарэчы, дзе ён? Яны абклалі. Ну, каб вы разумелі, сёння яшчэ гэта самае. Радео трат у маім жыцці гэта месяц таксама будзе хутчэй за ўсё ў мінус па грошыках, таму што я набыў сабе нарэшце крэсла. Каб вы разумелі, я ўвесь час усіх стрымоў 3 гады апошнія ўвогуле сядзеў на ікеўскім стуле, які як бы, ну, не самы там танны па тыпу кухонны, але ўсё роўна ён як бы ікеўскі, і ён ужо быў усё, ну, па тыпу я яго выкарыстаў яшчэ насамрэч, яго жыццёвы цыкл павінен быў быць скончаны яшчэ 1,5 гады назад. Вось. І я ўсё яшчэ працягваў на ім сядзець, і гэта ўжо было просто зусім непрыемна. Гэта прям немагчыма амаль было. І вось нарэшце замену сабе атрымаў, і вось сёння яна прыехала. Я зараз сяджу на новым стуле, і да чаго гэта гісторыя? Гэта гісторыя аб тым, што катам вельмі спадабалася скрыня ад гэтага стула, і карацей яны зараз на ім пасяліліся. Вось дзеля гэтага, для гэтага я расказваў вам гэта. Усё, яны проста не злазяць з яе. Я зараз жонка, карацей, перастаўляе камеру спецыяльна так, каб можна было скрыню гэту пабачыць, на якой яны пасяліліся. Калі атрымаецца ўвогуле, там не факт.
Стол був з цвіком, ну, скажем так, по адчуваннях як з цвіком. Ну, просто, ведаеце, там просто такі тонкі праслой у таго стула быў, ну, ён як не супер тонкі, так? Але там фактычна металёвая, як бы, канструкцыя, зверху праслойка, ну, змягчэння, як бы, на якой ты сядзіш. Справа ў тым, што яна, як бы, тканевая даволі тонкая, так? Ну, яна нармальная, калі вы садзіцеся на свежы стул. Цудоўна ўсё. Вось. Але праз год-паўтары вы літаральна сядзіце на метале. І як бы я не ведаю, чаму я, не знаю, як бы мог бы выдзеліць грошы сабе раней. Вось, але мог бы выдзеліць сабе грошы. Зараз. Каты. Ну, вось, нарэшце. Дайце момант. Вось, ёсць, нарэшце. Зараз я вам катоў дам. Нешта, Кама Студио не жадала нормально расцягвацца, як прылада. Ось, яны пасяліліся, карацей, на гэтай скрынцы, зараз ляжаць, глядзяць на мяне. Так. Пуп. Вось вам каты. Ёрзаў шмат. Ды, не, насамрэч просто прасядзеў. Вітаю, Метэй Горы, вітаю, Пурбай, вітаю. Дык вось, карацей, усё, яны пасяліліся на гэтай скрынцы, і мне падаецца, нікуды яны не збіраюцца. Новая цацка ў іх з'явілася. І стул проста ён з часам атрымліваецца праз, паўтары гады, дзесьці, можа, нават праз год ужо адчувалася, але праз 1,5-2 гады я дакладна сядзеў проста на металёвай, як бы, канструкцыі, на якой, проста яна не мяккая зусім, абсалютна не мяккая. Ось. Таму замена была патрэбна, але я нешта, дурны і, карацей, такі, пасядзеў, прызвычаюся, карацей, гэта херня адбылася, не вельмі падабаецца. Новае крэсла ачмурэннае. Подалі запакаваны стаіць? Не, я зараз на ім сяджу, на новым. Я шчаслівы, просто капец. Я яшчэ пакуль не прызвычаюся да яго, таму што эрганоміка трошкі іншая, але гэта проста пытанне звычкі, хутчэй. То бок я ўпэўнены, што ён мне будзе зручны, проста што за кампом яшчэ сидзець, гэта новыя адчуванні, і я да іх не прызвычайны. Ось. Глядзіце, мы дрэвы, вось мы гэтае самае перабудавалі ўсе лесвіцы, так? І у нас сколькі дрэва з'явілася, Амаль поўнасцю гэтую штуку запоўнілі. Яшчэ працягваем запоўняць, дарэчы. Яшчэ не канец. Рэгана, ўсё ў парадку? Я рэганіў у гульне. Нешта яна там патыпу спрабавала. Можа, ім паветра не хапае, каб забраць? Можа, раняюць тое дрэва. Там бывае такі момант, што яны, як бы, напрыклад, спускаюцца кудысьці ў не вельмі бяспечнае месца, стамляюцца за час, пакуль ідуць, яны проста раняюць прадмет па дарозе, таму што, напрыклад, вось, арэган, напрыклад, не можа там прадышацца нармальна. Вось, аксіліт пайшоў, яго размесціць зараз, спадзяюся, дзе-небудзь. Па ідэі, я павінен зараз па CO2 ісці, па атлёну ісці ў плюс, па ідэі. Але пакуль што не выглядае так. Эрганоміка, як разумею, да гэтага эрганомікі не было наогул. Глядзі, ён быў нармальны. Гэта не, скажем так, не зусім, не кухоннае крэсла, не кухонны фотель. Вы як бы не на пластыку сядзіце, так? Ён быў тыпу камп'ютарны. З Ікеі, але гэта было, скажем так, я яго набыў праз там месяца 2, калі прыехаў у Польшу. Атрымліваецца, я на ім сядзеў. Некалькі месяцаў я прасядзеў на кухонным стуле проста і дабраўся. Мне было патрэбна, немагчыма было сядзець на кухонным стуле, працаваць і ўвогуле, сядзець больш, чым 3 гадзіны было проста балюча. Вось, мне была патрэбна замена. Я набыў вось гэтае крэсла ікеевскае. Мне была патрэбна нейкая замена. Там цэлая гісторыя, як мы набывалі гэтае крэсла, дарэчы. Вось. Яно было дастаткова зручным, а разбірацца, якія ёсць крамы ў Польшчы, вось гэта ўсё, як бы часу, шчыра не было, і ні настроя ніякага, ні эмацыйнага, нічога не было.
Ось, ну, такий, скажімо так, переїзд не той, каб радасны, скажімо так, був. Вось. І гэта зусім была не тая праблема, якой хацелася займацца, і былі сілы на гэта. Таму патрэбна было хоць якое. Просто не кухоннае. І вось якраз таки спыніўся я тады на тым крэсле, якое вось зараз у меня стаіць, не выкарыстанае. І вось на ім я прасядзеў, атрымліваецца. Я сказаў 3 гады, не, атрымліваецца 4, амаль, ну, 4 гады. Ось. Ну, зноў жа, я яго просто прасядзеў. Я не думаю, што яно разлічана было на столькі сядзення, гадзін сядзення, скажем так. Слушайте, тут праблема такая, яны дрэва адсюль вынесці не могуць, таму што паветра скончваецца ў іх. А я магу ім паветраныя маскі просто зрабіць? Там было нешта такое, вось, Oxygen Mask. Я просто касцюмы поўныя рабіць ім не жадаю. Угу. Давайте, можа быць, вось, жалезнай руды тут трохі ёсць. Я зраблю одну. А, не, пачакайце, яно з гэтай руды можна рабіць. Усё, давайте зробім 4. І мне падаецца, прапускны пункт патрэбны, на якім яны абавязкова павінны апрануць, типу, гэтую маску. А то яны ні халера не могуць там працу зрабіць. Яны ў выніку захраслі ў цыкле таго, што не могуць рабіць. Як бы, вось такая фігня. Можна, конечно, часова выправіць, там, по типу, паставіць тут фермерскую гэтую штуку і вырошчваць яшчэ тут. Альбо ксіліт вось тут выкапаць. Дарэчы, можа быць, гэта было бы і нават і прасцей. Але не, давайте ўжо паехалі. Дзесьці яно было? Станцыя. Oxygen Mask. Вось, чекпоинт. Вось. Разгарнуць. Каб яны калі ішлі сюды і апраналі маску. І ўсё. А, не, давайте яго нават вось сюды паставім. Чекпоинт. А, мне ж патрэбна яшчэ месца, дзе... Блин, даема. Дзе там? Станцыя. Мне ж патрэбна месца, дзе размясціць гэтую маску. Вось. І док. Цудоўна. Рэя пайшла. Ну, брат выгнаў, альбо што там? А, тут паветра няма. Блин, а як мне... Балончик паветра патрэбна, альбо што? Ох, блин. Гульня, ускладняеш мне жыццё. Што мне патрэбна? Як мне паветра тут? Газовыя балончыкі патрэбны, альбо што там? Каністрачкі рабіць, альбо як гэта працуе? Я, дарэчы, ніколі гэтым не займаўся, таму што я звычайна проста помпамі гэта ўсё вырашаў. Але зараз хутчэй усё ручной працы будзе больш. Так, даследаванне. І мяне цікавіць паветра. Так. Ліквідс, газы. Вось. Газы. І партатыўная якраз таки каністра. Так, маска, каністра. Вось. Для мануальнай транспартацыі. Дык, блин, я так просто помпу могу поставить. Давайте газовую помпу тады поставлю. Дзе-небудзь у паветры. Вось у верхняй частцы маёй гэтай самай. А гатоў перавёзці ў Польшу ўжо браў. У Польшчы браў. Яны, палякі, у іх дакументаў больш, чым у нас. Так, мне патрэбна помпа нейкая. Альбо электролайзер. Дзе там? Помпа. Серьезно, помпа у меня ўсё яшчэ не... Не, мне ж павінна быць помпа паветраная. Альбо я не даследаваннем таким... Не, вось она стаіць, вентыляцыя. Вось она, вентыляцыя. Вось она, помпа. Усё, поставім яе вось тут, напрыклад. Правильно? І вось газовая штука. Ёсць? Мне падаецца, я сабе жыццё ускладніў неяк абсолютно абсурдна. Не патрэбна было гэтым займацца і просто выкапаць там аксіліт. Это яны нас узялі. Ну, амаль так і атрымалася. Амаль так і атрымалася.
Зараз кльон буде, зараз ми з усім розберемося. А, тут є ще електричність треба провести. Ну, бачите, я собі, блін, ну яку каторку, блін, провів. Я займаюся некой херней, мені подається. Ну ладно, я вже зробив. Нехай буде. Я тут для одной маски целую конструкцию зробив. Тупо для того, каб можна було нормально тут древо позбирати або нечто робити унизу. То, в принципі, не так-то благо. Ну, это ж не така велика проблема. Так у меня амаль повністю заповнилося древо тут. Я же у повному порядку, отрымливается. Вы все еще дикие? Не, ви ще амаль не дикі. А, вось гэта уже зусім не дикі. Бачите, до речі, дикі ад не дикага адрозніваецца метачкай. Бачите, у яго на вушцы у флокса гэтага метачка такая. Это значит, что я не дикі ўжо. Вам паветра ўжо тут не хапае? Іх яшчэ больш патрэбна? Блин, я нешта думаў, што мне хопіць. Ладно. Ведаеце што? У нас недахоп альвеавераў. Я думаю, будзе дастаткова, ну ладно. Бирка, так. Я забылся, как эта штука называется. Угу. Раз, два, зараз я ще й гэта добудують. Легалізація про долучення до котов існує? На жаль, ні. Карту подака за гэта не атрымаць. Ну і ўсё, і па выглядзе, ў прынцыпе, мы далі рады. Але паветра ж не хапае. Гэта ж не парадак, правильно? Трэба вырошчваць новыя раслінкі. Падаецца, ўсё ж такі гэтыя этанолавыя, якія. Ну, раз такая справа, мы ж можам не вельмі далёка адсюль прям будаваць, правильно, гэтую ферму. Можна і тут бахнуть яе. Альбо. Не, мне падаецца, гэта самае найлепшае месца пакуль. Там 3-4 на аднаго міньёна трэ, ці каля таго. Ага. Ну, тады я па суадносінах тут вельмі не сутыкаюцца ў мяне. Але ж па прыкідках, ну калі глядзець проста. У іх жа ёсць дакладна, хоць яны і робяць. Колькі вы прыкладна даеце? Яны паглынаюць СО2, яны паглынаюць нармальна, а вось каб дастаткова паветра даваць, вось яны яго не даюць. Вось гэтым праблема. Я так разумею, што у нас проста атрымліваецца як бы ціск невялі... яно таму так і выглядае. СО2 не той, каб шмат насамрэч, каб вы разумелі. І насамрэч тут, тут проста разрэджанае паветра, і СО2 як бы... Яно не гіганцкая колькасць, яно проста займае ўсю прастору, якую можа. І расцягваецца. Паветра не хапае. І гэта прям крызіс ужо. І ежы не хапае, да ё-маю.
Так, мне патрэбна нешта рабіць з гэтым самым. Фермачку яшчэ адну бахнуць. Ферма. Давайте фермы, яны хутчэй за ўсё у нас будуць патрабаваць паветра, правильно? Каб гэта ўсё ў CO2 не пераўтварылася. Таму нізка мы яе будаваць не будзем. Пабудуем вось тут ферму нашу. Тады выкапаем вось усё гэта. Пабудуем, давайте няхай снежныя тайлы. О, блин. Пакуль не вельмі будзем замарочвацца, просто паставім гэтыя тайлы вось так. Мне ж этанол тады можна гідрапонную ферму зрабіць і этанол пампаваць проста ўнутр. Але электрычнасць мы ніяк не вырабляем. Рабіць ежу з бруду, ну падаецца, што так. Гэта ўжо зараз опцыя. У мяне ўсё ідзе не так. Я не зусім гатовы. Гідропонныя фермы мы пакуль замарочвацца не будзем. Няхай ручкамі носіць усё. Але я зараз тут зраблю яшчэ, каб у нас вырошчвалася вось гэтай штукі на этаноле. Водораслі зрабіць не жадаю для паветра? Не магу. У мяне няма водораслей. 0. Мы гуляем у Frosty Planet Pack, і гэта абсалютна іншая, можна сказаць, гульня нават. Абсалютна іншыя ланцужкі, якія я не ведаю нават. У мяне праблема асноўная тым, што я не ведаю, якія ланцугі тут можна зарабіць. Таму што водораслей проста няма. Да свідос, забудь. Няма, не існуе. То бок, водораслей няма. Мы ў халоднай біоме, у якой мінус 26. Калі я запушчу індустрыю любую на гэтай лакацыі, то у мяне ўсё рэзка пайдзе не так. У мяне растае моя база. У мяне са снега зробленая, блин, база. Вось. У мяне шмат льда, і у мяне даволі холодна. Вось што плюс у мяне вялікі. То бок, у мяне няма праблемы перагрэву. Вось такое у мяне адсутнічае, як клас. Так, а яму патрэбна ірыгацыя. І ўсё, ў прынцыпе. Этанола толькі не хапае. Ну, вось этанол яны знізу будуць праносіць, усё добра. Камяні кіслароду тут хапае. Я іх пакуль не раскопваю. Просто ў мяне, па ідэі, ўжо павінна была быць плюс-мінус сістэма устойлівая. Насамрэч, не халера не устойлівая атрымалася. Будзем выкопваць зараз яго далей. Блин, я неправильно выкопал. Давайте з гэтага бока выкопаемся яшчэ. Ось так. Павінна ўсё атрымацца зараз. Так, ты, калі ласка, увесь бруд. У меня 62 тонны бруду. І вода патрэбна. Ну ладно, давайте. Што ёсць? Фігачым. Просто вода нават ваду, каб атрымаць мне ваду, мне патрэбна вось у гэтым чайніку кипяціць ваду. Каб лёд у гэта самую воду пераўтварыць. Это таксама праблема. Зараз паспрабуем неяк з крызіса проста гэтага выбрацца. Бо раней бруда-то не было, у меня з брудом была праблема. Так, вось ты ўсё гэта смаж абавязкова. І каб ім было трохі хутчэй бегаць, дарэчы, тут зверху было б зручна лесвіцу пабудаваць.
Было б мне блага зрабіць нейкі цыкл, які бы вырабляў мне электрычнасць. Але мне няма пакуль нават і блізка да індустрыяльнага ўзроўню. Мне хутчэй за ўсё прыйдзецца вось гэта мануальны генератар, імі карыстацца даволі доўга. Так, вроде што лицом не хапае нават паветра, каб тут просто бегаць. Это праблема ўжо. Мне да асноўнага месца жытла як бы ўжо не хапае. Можа нехта дакапаць нарэшце тут, а? А тут шмат аксіліта гэтага. Недзе 14 вераў трэба на 4 чалавек для кіслароду. Ага. У мяне 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 і дзікіх яшчэ некалькі ёсць. Ну, у мяне насамрэч павінна быць, таму што вось яны дзікія ёсць. І я іх збіраю час часу, калі паспяваю. Так, не хапае ежы. А хто у нас голодае? У нас 9000 кілокалорый. А, ну вось яны групоўкай голодныя. А пра партал водраслі не дадуць? Праз партал водраслі. Давай паглядзім. Ну, амаль. Семя оксіферна, які расце, наколькі я памятаю, пры цёплых тэмпературах. Няхай будзе. Угу. Добре, это все фигня. Мы этим заниматься пока не будем. Смажем бруд. Орегано посмажила бруду, и нам есть что поесть, хоть трохи. Ну, с кризисом мы пакуль не выбрались, а? Але ўжо і лепей стало. Адзінае, што вось тут вельмі доўга нешта калупаецца. Коробки притягивают котов у любым становішчы, не абавязкова нават, каб яе можна было завесці, так? Диких трет 14 на го, каб кислороду хапала. А, дикі настолькі неэфектыўная. Ну, дикіх хоць карміць не патрэбна, так што тэарэтычна, як бы, яна патэнцыйна лепей, калі ты можаш іх шмат засадзіць у адным невялічкім месцы. Добра. Яшчэ праблема ў тым, што нават калі яны толькі выкідваюць гэты аксіліт, тут паветра раптоўна з'яўляецца і ім не хапае тлёну, ну не тлёну, наадварот СО2, каб яны працавалі. Адваротная праблема ёсць. Ну пакуль выглядае, што мы ідзем у плюс. Ну, дзякуючы яшчэ аксіліту, які мы тут вызвалілі ў вялікай колькасці, он зараз аддае паветра. Бачите, он зараз уніз лезе ўжо. Давайте вось тут яму шлях просто подвысім, каб ён прасцей праходзіў. Ну і падаецца, з гэтым я павінен плюс-мінус у парадак стаць, так? Адразу сюды пабудуюся і укажу, што вось гэта... А, яно ўжо так ужо адзначана, што гэта можна збіраць. І тады, ну раз такая справа, давайте вось тут яшчэ пракапаем. Вось, каб тут яшчэ аксіліт таксама пайшоў. Ён, дарэчы, зараз не выкарыстоўваецца яшчэ, але хутка будзе. І я тады змагу вось у гэтай частцы таксама ежу збіраць. Тут ёсць што сабраць, насамрэч. Вось гэта яшчэ можна сабраць.
А, пачакайце, гэта разовыя штукі? А, ё-маё. Я думаў, яны шматразовыя. Ну ладно. Тады можна вось гэта раздзяўбаць. І нам не дапаможа ўжо нічым. Ну, не ўпэўнены, што ў нас вось па тыпу ўсё добра, таму што зараз вялікая колькасць аксіліта была выпушчана, і зараз ён выцягвае мне ўсю сітуацыю. Дарэчы, зноў жа, ёсць трохі праблема, калі вось так пакідаеш, трэба ўсё ж такі даваць больш волі гэтым самым паветру, каб яно лепей хадзіла, таму што адна клетка гэта не вельмі дастаткова. Даволі доўга тады распаўсюджваецца. Але хоць штосьці, насамрэч. Угу. Она подвышае ціск па крыху паўсюю. Становіцца лепей. Ну што, рызыкнем індустрыі дзесьці запусцім. Вось тут нам, блин, тут яшчэ столькі ўсяго, што можна... У нас пакуль стабільная, як бы, мы можам уйсці ў нейкі баланс. Калі я запушу гэтай самай маю індустрыю, то яна раптоўна ўсё разваліць мне тут, я баюся. Трэба вельмі далёка ад базы дзесьці рабіць. Дарэчы, я там сабе навуку хацеў зладзіць, правильно? Можа быць, мы яе зладзім вось тут унізе наадварот. Ну, вось неяк. Па тыпу... Я ж магу там увогуле... Мне падаецца, я прыдумаў дурную нейкую ідэю. Давайте, карацей, вось так. Вось так. Тут я зараблю сабе са снега тайлы. Я не ведаю, я зараз лухту нейкую буду рабіць, не здзіўляйцеся. Так, матэрыял стадии. Но мне патрэбна рознае даследаванне на тэму. Ну, давайте ўжо браць што-небудзь просто. Няхай даследуецца хоць штосьці. Дзесьці была радыяцыйная вось гэта перасылка, і я збіраюся зараз зделаць лухту поўную. Але я гэта зраблю. Не вельмі эфектыўная канструкцыя там зараз будзе, але мне падабаецца. Вось оно, вось гэта я шукаў. Насамрэч вось сюды. Так оно. Генератор радболтаў і рэфлектор. Вось яны мяне цікавілі ўвогуле. Глядзіце, тут ёсць купа урана, так? Мы можам... Мне патрэбна радыяцыя з гэтага урана. Ну, вы разумееце, я ўмею размаўляць словы. Вось. Тут ёсць уранавая руда. Яна дае даволі шмат радыяцыі. Вось. Ну, проста яна зараз радыяцыя гэтая сканцэнтравана, скажем так, канкрэтна ў гэтай запячатанай штуцы, так? А не, дарэчы, яго не толькі гіганцкая колькасць. Я чакаў, што ад уранавай руды будзе больш. Вось, нават ад гэтай раслінкі больш радыяцыя. Тут таксама ёсць радыяцыя, таксама руда, але яна дае такую лёгкую, вельмі лёгкую, простенькую. Ведаеце што? Ай, хер з ім. Не глядзячы на гэта, я ўсё роўно зраблю тое, што я жадаю зрабіць. Я пагляджу, ці маю в гэтым сэнс. Ну, я ніколі такога не рабіў. А што я збіраюся зрабіць? Я тут пастаўлю, раскапаю руду, вось гэты 3 блачка прыбяру. Пастаўлю захоп, які можа уцягваць, як бы, успрымаць з асяроддзя радыяцыю, захопнік такі. Ён можа потым страляць бластарам, літаральна, гэтымі самымі снарадамі радыяцыі, і іх можна адправіць у навуковую станцыю, вось тут я яе пастаўлю. Вось такі мой план, прыкладна. Адзінае, што для гэтай станцыі, адзінае, што я не пралічыў, гэта для гэтай станцыі мне патрэбна апрацаваны метал. І ведаеце, што для апрацаванага металла патрэбна? Індустрыя, якую я зараз пазбягаю. У адных ютубераў ё цішоткі ў мерчы з надпісам Words are hard. Ну, так. Словы гэта не вельмі проста. Яны мяне пакуль перамагаюць. Так, давайте спынем вось гэты forever. Гэта быў крызіс, і я спецыяльна рабіў як мага больш ежы. Але гэта проста літаральна я пазбягаў крызіса. Так. Вось тут. Дарэчы, усю гэтую канструкцыю можна замяніць зараз на аснову нармальную такую, больш крутую.
І тут я зраблю проход паветра. Ось двома. Ну, в принципі, ми так-то можемо і витягнути. Так. Так, апрацаваны метал. Апрацаваны метал. Угу. Гэта самае будзе жорсткае ўвогуле сярод усяго. Калі я думаю пра індустрыю, я гляджу на вось гэтую частку. Тут тэмпература мінус 40. Тут халадней, чым у мяне на базе. Потому што база у мяне прыкладна мінус 27. Я думаю, вось тут зрабіць. Тут ёсць яшчэ гэтыя самыя біты, то бок гэта па тыпу пчолы. Вось. Я іх, у прынцыпе, магу... А чаму яны там пашкоджаны нейкія? Яны, карацей, могуць разлавацца і напасці, але пакуль я да іх не пракапаюся, правильно? А капацца я да іх не збіраюся, я спадзяюся. Колькі там тэмпература. Мінус 125 тэмпература ў іх. Уранавая руда пры тэмпературы мінус 125 вось тут. Ну, гучыць як добры план, я ж буду тут будавацца, і гэта бяспечна, правильно? Няма чаго за чаго ўвогуле бянтэжыцца. Вось, я вось тут бахну, карацей, базовую сваю нейкую індустрыю. Але мне для гэтага патрэбна даследаванне. Зараз няхай ўжо гэта даследуецца, раз ужо такая справа. У прынцыпе. Усё і добра. Этанола, калі я яго пажадаю ў індустрыяльных памерах неяк здабываць, то ў мяне з гэтым будуць праблемкі, а так, в прынцыпе, у мяне ўсё добра. Што можна? Вось яшчэ аднаго дрэва насення. Што у нас по паветру? Па паветру пакуль зверху насамрэч гэтае паветра і не выйшла. Яно ў вялікай колькасці зараз запампавалася ў пакой адно жыллё, вось у гэты адзін пакой, у якім пятніца жыве. У астатніе пакрыху пранікае, але яго ўсё яшчэ не той каб шмат. Злізалі этанол? Не. Ну, так. Не ўпэўнены. Я не ўпэўнены. Вось, дарэчы, каманды напісаны ў чаце, зараз з'явіліся. Каманды топ і, ну, у сэнсе, на ангельскай, на беларускай, і пераможца і вінер, калі вам ёсць больш, в залежнасці такой, якая у вас раскладка зараз, вам будзе просто трошки прасцей. Я не падумаў, што можна яшчэ лацінку беларускую дадаць, і вось гэта я зраблю. Вось, для пераможцы. Команда топа. Патрэбны каманды чіпі-чіпі і чапа-чапа. Winner в сенсі сарделька, так? Яна ж так пішецца, праз 2N. Дарэчы, мы ж можам пункты яшчэ раздаць. Розныя. Наша рулетка будзе запущена праз прыкладна 20 хвілін. Я вас папярэджваю і нагадваю, што калі вы жадаеце штосьці прасунуць, мы гэты тыдзень гуляем толькі па галасаванню. Я буду кожны дзень круціць рулетку і буду глядзець, што на наступны дзень. Акрамя чацверга, у чацвер мы будзем
будзем просто як звычайна, ну, наше звычайнае галасаванне, то бок пераможа тая гульня, якая ў топ-1, і вось у яе мы будзем гуляць у пятніцу. Так што а так да яе да пятніцы мы гуляем у тое, што абіраюць, выпадае на рулетцы. Рулетца будзе кожны раз на другой гадзіне стрыма. Вось то бок, вось яна якраз таки 10 хвілін яшчэ засталося да гэтага. Так, пятніца. Арыгана, давайте з Арыгана пачнем. Арыгана жадала заняцца жывёлкамі. Вось няхай і будзе жывёлкамі займацца. Пятніца падабаецца прыглядваць за раслінкамі і будаваць. Ёсць у нас хто яшчэ будаўніцтвам, хто займаецца? А ніхто не займаецца. Давайте лепей пятніцу на будаўніцтва накіруем. Руді Штольцаўна у нас даследаваннем будзе займацца. Адразу вось высокі ўзровень я возьму, каб ужо не забыцца. Так, Азмат Дигин. Ну, такое. Вось гэта даследаванне. Advanced Research, можа быць яшчэ. Я забазнічка. Альбо не, давайте вось майстар гэтага будзе. Там не, там настрой упадзе, на мараль вельмі ўплывае. Не, пакуль не буду кранаць. Галоўна, каб я не збанкрутаваў. Я спадзяюся, не збанкрутую. Там паглядзім. Я гэта самае, ну я скажем так, я думаў, што гэта можа быць, але вельмі дапамагло, шчыра вельмі дапамагло вось на Pacific Drive, тое што прасунулі гульню, і гэта насамрэч вельмі дапамагае. Вось такія штукі можна рабіць часцей, як бы нешта ладзіць такога, то бок я магу сябе нешта набыць, тое, што мы можам разам паглядзець і ацаніць, скажем так. Гэта вельмі дапамагло да гэтага тыдня. Так, у нас. Навука пайшла. У нас на два чалавекі, якія могуць гэтым займацца. Гэта цудоўна. І я бы жадаў прыярытэтам трохі расставіць. Арыгане паставім фермерства на больш высокі прыярытэт, каб яна часцей гэтым займалася. Я так разумею, увогуле фермерствам нам прыйдзецца займацца. Гэта будзе наша плюс-мінус актыўная штука. Я фермерства заўсёды адкладываў даволі далёка, то бок яно звычайна ў мяне ўжо ў космос лётаю, толькі тады я фермерствам хоць нейкім займаюся. А тут па выглядзе мне прыйдзецца, ну, неяк. Ну, я яго ўжо пакладаюся, мне яно ўжо патрэбна, каб хоць штосьці арганізаваць тут. Ну і пакуль што, хоць мне падавалася ў пэўны момант, што ну зараз прыбыла. Не, дарэчы, у нас усё яшчэ пакуль ненармальна ўсё. Давайте тут яшчэ фермерскія гэтыя месцы зробім. Так. Раз, два, три, 4, 5. Вось так. Бахнем. Угу. Ёсць, яны пайшлі. І мы зараз у чым сэнс? Я жадаю сабе пашырыць яшчэ больш паветра. У нас паветра не хапае. Усё яшчэ не ў плюс ідзем па выглядзе. Нам вельмі буснула тое, што мы аксіліта шмат выкапалі, але там такая гіганцкая колькасць аксіліта была выкапана, я яго на больш крайні выпадак трымаў. Не для гэтага. Не для гэтага. Яно для іншай мэты было. Рызыкую. Так, яны аксіліт увесь пазбіралі там. Ось гэта штука, дарэчы, трэба заблакаваць, я зараз зразумеў. Ось так. Каб паветра калі выходзіла, там ёсць брудненькае паветра выходзіць з кампоста. І я не вельмі жадаю, каб ён выходзіў мне, ну там насамрэч
Альбо не выходить уже, я нешта не бачу ніводнай. А, не, вось ёсць плямачкі невялічкія бруднага паветра. Вось, я бы жадаў, каб яно замыкалася вось тут і выходзіла ўверх. Пастку такую для яго зрабіць. Так. Ну і вось оно у мяне ёсць. Осталось толькі расставіць. Оп, усё. Ну, вось, і зараз, дзякуючы вось гэтай канструкцыі, можна займацца некаторымі рэчамі ўнізе, таму што нягледзячы на тое, што тут CO2, і можна ў масцы проста спакойна тут прайсці. Ось, пятніца просто праходзіць міма і спакойненька сабе атрымлівае. Ну, спакойненька нават не рызыкуе нічым. Таму што яны знізу, наколькі я зразумеў, яны ўвогуле вось гэты прадметы не маглі сабраць, яны не маглі дрэва сабраць, якое ўнізе валялася. Ну, гэта была праблема. Ну, наладжваецца справа. Па ежы мы ў плюсе, нягледзячы на тое, што я зараз спыніў выраб гэтага самага бруду сціснутага. Так, можна заняцца тады трохі нашай індустрыяй. Што у нас па індустрыі? Для індустрыі нам патрэбна электрычнасць тэхналогіі ў першую чаргу. Так, развіццё калоніі, гэта не тое. Штучныя сябры. Окей, гэта роботы розныя. Я роботаў не будаваў, пакуль не ведаю. Вось гэтая. Нас галіна гэтая цікавіць. Генератор петроліум, oil refinery. Этанол. Этанол можна ў паліўны генератор выкарыстоўваць. Вось гэта, дарэчы, цікава. Таму што зараз я магу рабіць сабе цыкл, у якім якраз такі этанол я магу вырабляць. У мяне ёсць расліны, ну, калі я знайду жывёлак, якія там падыдуць, я магу, ў прынцыпе, расціць і атрымліваць сабе этанол з жывёлак. І тады я прапускаю цыкл, ну, нейкага вугля, нафты, мне гэта ўсё не актуальна становіцца. Я магу проста прапусціць. Давайте вось сюды адразу ідзем. Ну гэта электрычнасць. Ну, вось гэту мы праблему з электрычнасцю вырашым, потым з металамі будзем вырашаць. Таму што электрычнасць гэта будзе пытанне. Этанола, тут запасы не той, каб... ну тут вось даволі нармальны такі запас этанола ёсць, але ён не той, каб здаравенную я магу сабе нейкі чан з этанолам зрабіць. Да і плюс, адкуль я буду этанол здабываць потым, так? Я хутчэй за ўсё гэты этанолавы генератор пастаўлю на паліве. Ён этанол будзе як паліва выкарыстоўваць. Але гэта будзе хутчэй часовая такая штука. Таму я з яго буду проста потым заліваць літаральна літрамі туды з бутэлечак этанол і потым яго буду запускаць. Выключна для таго, што мне патрэбна даволі шмат электрычнасці для гэтай самай для маёй фабрыкі будзе. Хотя бы базовой нейкой фабрики. Вось, ежу збіраюць зараз. Ну, ідзе справа, ідзе, нормально. Добра я зрабіў, я думаў, што я поўнай фігнёй займаюся, а не, насамрэч, гэта нормально, там больш стабільна атрымліваецца хрень. Справа ідзе. Электрычнасць толькі не хапаем. Нарэшце, давайте гэты петроліум дженерейтор паглядзім. Пакуль яны там сваімі справамі займаюцца. Генератор з паліўны генератор. Так, вось такая канструкцыя. Я ніколі яго не будаваў, ніколі не... Ага, металічная руда. Не, ўсё добра, не працаваная. Што яна робіць?
СО2 вырабляе 500 граммаў у секунду, атрушанай вады 750 граммаў у секунду, вось гэта папраблемней будзе. Шмат даволі цепла, гэта даволі высокая лічба, і вырабляе 2 кілавата. 2 кілавата гэта даволі неблага для мяне. Пераграваецца пры 75 градусаў. Ну, гэта літаральна індустрыяльная штука. Ну, то бок, літаральна індустрыяльнага памеру. Крайне. Калі ён атрушаную воду робіць, то я магу... А ачысцителі я таксама рабіць не магу, дарэчы. Глядзіце, якая справа. Калі я нават зраблю... Глядзіце, якая справа. Які цикл можна зрабіць у гульне? Вы робіце сабе, нават калі у вас забруджаная вада, вы можете чысціць гэтую ваду. То бок, ну, сабраць сабе нейкую цыстэрну гэтай бруднай вады, выліваць туды, напрыклад, альбо у танкер по тыпу запихнуць яе. Потым вы гэтую ваду можете ачышчаць, але вам патрэбна ачысцитель, так? І ачысцителю, по-мойму, патрэбны пясок, нешта такое. Зараз я пагляджу. Так, вось, polluted water, так? Polluted water. Атрушаная вода. Water sieve, вось, мне патрэбна нешта фільтруючае, і пад гэта падыходзіць пясок, рэгаліт і метеарыты, што? Карацей, песок і рэгаліт, ні тое, ні другое, у мяне няма такого. У мяне няма ні песка, ні рэгаліта, наколькі мне вядома, увогуле 0. Сэнд. Ёсць сэндстоун, гэта не тое, а рэгаліта 0. Я не магу чысціць брудную воду, то бок яна у меня просто будзе накаплівацца. Я магу сабе зрабіць цыстэрну брудной вады і ўсё. І я нічога з ёй не зраблю больш. Вось такая вось праблемка. І нават гэтыя ўсе цыклы, яны просто не працуюць тады. Бо я там не прыдумываў сабе. Будем праз 10 хвілінак запускаць рулетку. Калі вы жадаеце вашу гульню, ну, па-першае, вам мае сэнс усё роўна прасоўваць гульню, якая вас цікавіць, таму што яна, па-першае, яна можа перамагчы ў рулетцы. Па-другое, яна, нават калі не пераможа ў рулетцы, яна апынецца бліжэй да першага топ-1, а ў чацвер мы ўсё роўна будзем вырашаць, ну, пераможца будзе тая, якая будзе топ-1. Так што вам мае сэнс паспрабаваць прасунуць сваю гульню на гэтым тыдні. Таму што ёсць высокая верагоднасць, што вы літаральна прагаласуеце за яе, і вось яна на гэтым жа тыдні будзе. Так. Цудоўна. Вось тут наконт атручанага... Ёсць атручанае паветра у нас тут зараз збіраецца, таму што тут смярдзіць нешта. Вось, атрушаная вода. Блин, яе стаіць, вось крыху, і яна крыху ваняе мне тут, напаўняе паветра. Можа мне ўжо адразу цыстэрну такую зрабіць? Дзе-небудзь бахнуць яе. А не тое, каб крытычна, просто я не жадаю гэтага забруджанага паветра. Ну якія ж мікробы? А забруджанае паветра вы не жадаеце, таму што па яму добра распаўсюджваюцца мікробы. Але якія мікробы будуць нармальна выжываць пры тэмпературы ў мінус 24, мінус 25? Ну, у гэтай гульні ёсць такія мікробы? У жыцці таксама ёсць. Просто што ў гэтай гульні толькі адзін тып мікробаў, па-моему, такое можа табе дазволіць. Астатнія паміраюць проста. Таму у нас, у прынцыпе, даволі стерыльна. Ну так, яны, вось, гэта самае. Бачыце, вось гэта кампост, так? Як вы ўяўляеце, кампост не самае чыстае месца. Вось справа ў тым, што, паглядзіце, тут ёсць атрута, так? 1425 гэтых самых, як яны, гермс, карцей, хреновін, гэтых, словы складаныя. 1425. Сачыце за лічбай, як яна ляціць уніз. Я зараз паволю нават. Яны пры гэтай тэмпературы выміраюць просто... Ну вось, ёсць яшчэ. Мікробы, вось. Мікробы, якія якраз такі атручванне ад ежы можна атрымаць сабе.
Вось, ну, якія расстроюць вам желудак. І колькасць мінус 20, мінус 21 у секунду прыкладна. Ну, тут нешта на крыху запавольваецца, але чым больш мікробаў, тым хутчэй яны паміраюць, чым менш іх становіцца, тым яны запавольваюцца іх падзенне, але гэта ўсё роўна гіганцкая хуткасць. У выніку у мяне ёсць кампост, які ўвогуле без мікробаў. Вось гэта стаіць, напрыклад. Просто кампост без мікробаў. 0. Туалеты чысцяцца. Не, ну вось, дарэчы, туалета тут жэсць, што адбываецца. А добра, што яны, калі выходзяць, рукі мыюць. Вось, але нават яны пазбаўляюцца ад сваіх гэтых самых мікробаў, вось, з хуткасцю гіганцкай проста. І ў выніку у мяне туалеты амаль чысценькія на марозе на гэтым. Вось. Не жадайце розных паразітаў, жыце на марозе. Не паразітаў, неправильно сказаў, а мікробаў. Так, можа мне паставіць гэтую паветраную штуку яшчэ ніжэй дзесьці, а то як бы ў жылых месцах хапае, у туалетах, напрыклад, не хапае. Во, давайте ўсё ж таки так, мае рацыю. Бяром гэтую паветраную хрень. Дзе ён там? Вось. Вось цябе вось сюды паставім. Тады яна будзе адсюль па краху генераваць паветра. Угу. Што у нас тут яшчэ? Хто прыляцеў? Яшчэ одно альвея вера насенне. Добра. Няхай будзе. Не тое, каб у мяне з ім праблема зараз была. Угу. Гэтыя флоксы тут па крыху бавяць час, ну глядзіце, пятніца праглядае за імі. Шчаслівыя. Яны ж паеты, яны ж не голодныя. Так, яны просто плодзіцца не будуць, таму што тут месца толькі на дваіх. То, в прынцыпе, нармальна, таму што у мяне дрэва накапліваецца наадварот. З тымі, як флоксы мы у нас тусяць. Так што, дзякуючы іх рагам, у нас зараз ёсць баланс па дрэву. Мы можам, дарэчы, там ёсць, по-моему, для генерацыі электрычнасці ёсць даволі прымітыўная штука. Вось ён, woodburner. Можна паліць дрэва, каб вырабляць сабе электрычнасць. Колькі мы атрымліваем за гэтага? 300 ватаў, гэта фігня. Ну, гэта рэальна вельмі неэфектыўна. З плюсаў толькі тое, што ён, у прынцыпе, проста закінуў дрэва, і ён сам па сабе, толькі ён нармальную так цеплыню дае. Блін, ён яшчэ іх грэе. Ну, хоць не абсурдны абсалютна ўзровень, абсалютна нармальна. Так. Што я тады магу зарабіць? Калі я спрабую праз яго, мне патрэбіцца даволі шмат. Ён робіць толькі 300 ватаў. Гэта зусім мала для нашых мэтаў. Таму што, па-мойму, гэтыя станцыі для перапрацоўкі метала, яны жаруць значна больш. Колькі у нас там. Давайте даследаванне, і зараз якраз таки металам гэтым займемся. Так, medicine, liquids, gases, excessive decor. Чакайце, дзе яно было тады? Вось яно. Вось яно. Пачакайце, ён у мяне ўжо адчынены. А дзе ён мой? Давайте адразу сюды адправімся, няхай будзе гэтая галіна адчынена. Refinement, вось яна. Я не туды глядзеў. А мо прыбраць сапёра са спіса, каб пачысціць спіс трошачкі? Ну, не, сапёр ужо там ёсць. Позна. Я нічога не магу з гэтым зрабіць. Не, я ведаю, што ты за яго галасаваў. Калі жадаеш, мы можам гэтыя 100 балаў, там, па-мойму, на сапёры перанесці на нешта іншае, калі пажаданне ёсць. Так, Rock Crusher у нас есть.
І ён выкарыстоўвае 240 Вт. Ну, дарэчы, ён збалансаваны ў нас будзе. Гэта наш першы спосаб, як увогуле здабыць базавыя металы, вось гэтыя апрацаваныя. Давайте так і зробім. Я пабудую вось на гэтым узроўні дзесьці сабе першую сваю штуку. І для электрычнасці якраз такі яму вудбернера гэта пастаўлю. Вось так будзе. Пад імі мы пабудуем. Нам, дарэчы, патрэбна тайлы з чагосьці больш плотнага будаваць, таму што зараз тут будзе ўсё развальвацца. Тут усё патае нахрен, калі я пачну тут актыўна будавацца. Ось так, няхай. Яны самі выкапаюць неабходнае, мы пачнем з гэтага. Колькі звычайны дрот пераносіць электрычнасці? Да 1000 Вт. Ну, нам у першую чаргу хопіць. Не, пачакайце-ка. Я бы жадаў сабе, мне... Блін, ой, што я зрабіў? Я магу каталізатор зрабіць? Не, каталізатор не зраблю. Я адмяніў зараз сабе ўсё будаўніцтва. Так, вудбернер. Мы яго пераводзім у... Нам патрэбна разумная... на разумныя батарэйкі нам якраз таки патрэбна нават звычайная такая херовіна пакуль. Эх ты ж халера. Ну ладно. Давайте две гэтыя батарэечкі. І я пастаўлю сабе... Дзе ён там? Refinement? Вось. Rock Crusher. Пакуль будзе вельмі прымітыўная сістэма, таму што я не магу, у мяне няма ніякага апрацаванага метала, і без апрацаванага метала я не магу ніякія крутыя штукі рабіць. Таму што, што я жадаў бы зрабіць, гэта разумныя батарэйкі. Вельмі сумую па ім. Што дало спіс персону 4, я не памятаю. Я магу паглядзець. У сэнсе ты... Блін, гэта неабходна было. Ладно. Там даволі карысную штуку, яны толькі што знеслі. Я могу для тебя поглядеть. Где мы SQLite Studio? Где там у нас? Гульни. Данные. И персона 4. Не памятаем. Гэта было яшчэ да абнаўлення гэтага самага бота. Так што гэтыя веды застануцца дзесьці толькі... Хтосьці, хто галасаваў, то і памятае. У мяне няма на гэта адказа. Нарэшце гэты вудбернер можна і сюды паставіць было бы. Давайте паставім. Ён будзе трохі больш эфектыўным. Батарэйку было бы добра лепей паставіць. Гэта заменім на... Бы снежнае. Вось так. Пачакайце-ка, і гэта я вельмі Ну ладно, нічога дрэннага ж не адбудзецца, я на снегу пастаўлю штуку, якая будзе разаграваць снег. Ну, тэмпературу тут падушаць. Правильно? Гэта ж бяспечна? Не гучыць як нейкі вар'яцкі план, правильно? Ну, даже больш жарт быў, шансу яго няма ўсё адно, а спіс хоць трошачкі карацей будзе. Не ведаю, куды на гэты стольнік падзець. Няхай гоблінам трошкі застанецца, напрыклад. Гоблінсы, добра. Гоблінс, у нас 2 ёсць. Я іх пакіну на месцы і зараз глядзім, дзе там наш сапёр. Дзе? А чаму мне не шукае яго? А чому мне сапера не шукає? Я ж не так роблю? Мені з великолітери потрібно було. Добре. Замянив на гоблінців других. У конце мне гэта нічога не кажа, у мяне база данных. У конце яно не ў канцы. Для мяне яно не канец. Яно дзесьці там, калі яно было прагаласавана, мне пошукам патрэбна карыстацца. Замяніў, яно яшчэ пакуль спіс не абнавіўся. Давайте абнаўлю вам спіс, каб у вас таксама гэта не бянтэжыла. Вось, ёсць. Абнавіў. Павінен быць у парадку ўсё.
Люцик вырашыў, што на гэтай скрыні ён нікуды не пойдзе. Просто яму і так нармальна. Навошта кудысьці ісці, правильно? Калі ўсё і так добра. До рэчы, аксіліта гэтага набралося ў нас зараз. Ну што? Доўга ім там будавацца будуць? А чым яны ўвесь час займаюцца? Выглядае так, быццам бы я трошкі перанапружыў сваіх жыхароў гэтых. Занадта шмат працы, нешта трэба аўтаматызаваць частку гэтага усяго. Таму што быццам бы яны проста не паспяваюць нешта наверх рабіць, яны ўвесь дзень заняты толькі тым, што падтрымліваюць базу. У ідэале аўтаматызаваць пэўныя часткі, дзе каб увогуле у выніку нашыя дупліканты яны ўвогуле нічым не ну, як бы больш часу на адпачынак было. Але без аўтаматызацыі, без метала я нічога з гэтым не зраблю. Метала я маю на ўвазе апрацаванага. Дзеля яго мы і робім вось эту частку тут. Якраз таки план у тым, што я пачну вырабляць гэты метал, я пачну трошки... вось, дарэчы, каб трохі спрасціць жыццё. Яны ж бегаць сюды будуць, правильно? Давайте раскапаем тут трохі, каб яны хутчэй бегалі. Хто апошнюю 1000 ў Windblown накінуў? Давай паглядзім. Так. Идем. Windblown. Windblown. Усе... Гэта ты. Абедзве 1000 гэта ты. Нікога больш не было. Я магу табе даты нават сказаць. Гэта было 11 і 14. 11 это было першая 1000, і 14 сёння у 10:25 ты закінуў по польскому часу. 2 гадзіны назад. Там боўтаюцца мае 100 балаў на Don't Starve. Перакінь іх на тую, дзе без арыгана. Давай, добра. Там зараз будзем, дарэчы, крутіць ужо. Don't Starve проста. Слухай, Арган, тут... Гэта было яшчэ, я так разумею, арыгінальная Don't Starve, так? Ну давай без арыгана, так, гэта возьмем. Хутчэй за ўсё ты была. Яны яшчэ старое да абнаўлення ўвогуле. Ёсць. Усё, давайте. Абнаўляю спіс для вас таксама. Сам збіраю ўсё. Так, ну ўсё ў парадку, мне падаецца. Добренька, давайте зараз наш спіс падрыхтаваны. Ідзем зараз вас пераключу таксама. Я спадзяюся, у мяне там дупліканты не бегаюць дзесьці. Не бегаюць, усё на паўзе. Ідзем да Пікервіла, я вас зараз пераключу таксама, каб мы разам усё глядзелі. Дзе вы там? Пайшлі са мною. На YouTube. Ну, у мяне сцена так называецца YouTube, мы там звычайна трейлеры глядзім. Так. Выключыць. Ёсць. Далей нам патрэбна забраць наш спіс. Где там мой спіс? Вось он. Забіраем яго. Вядома, знешні выгляд трэба змяніць, а то што мы на дэфолтном будем сядзець, правильно?
По-моему, я вось гэты браў. Давайте па чарзе вось так будзем ісці, вось адсюль і просто налево. По-моему, вось гэты. Ну, вось гэты чырвоненькі мы бралі. Так, магу памыляцца, але пофіг. Дадаем усё ў спіс, выкідваю нашыя капы усе, якія ёсць. Так, кап, мінус. Мінус яшчэ адзін кап, дайсы і Окамас усё яшчэ не выкарыстаныя. Я думаю, што яшчэ можна, ну, Окамас толькі даведаўся, што яго дайсы ёсць. Так, анекдот таксама мінус. І у нас яшчэ нейкі, пэўны быў. Мне падаецца. Не? Вось Rimworld Cup мод. Усё ёсць. Добра, ператасоўваем гэты скарб наш увесь, каб драматычнасць эфекта была. Усё для драматычнасці эфекта. Паляцелі? Што мы будзем гуляць заўтра? Заўтра у нас Портал. Яна не была зараз на першым месцы, не? Я зараз не памыляюся? Мне падаецца, так, яна была на першым месцы. Заўтра гуляем у Портал. Дарэчы, каб вы разумелі яшчэ, у Портал мы будзем гуляць з беларусізатарам ад гульца, ён у асноўным і прасоўваў нам Портал. Дзеля, просто каб вам было цікавей, так? Паглядзіце, вы зараз я дастану просто Портал са спіса, так? І, у прынцыпе, спіс, ну, візуальна, можна сказаць, не змяніўся, але цывілізацыя, якая была значна вужэй, яна як бы пашырылася. Я таму... А той, выбачаюся, мне чамусь падавалася, ёсць агучка ёсць беларуская ў Портала. Выбачаюся, мы заўтра яшчэ і з агучкай будзем. Мне патрэбна гэта будзе ўсё усталяваць і падрыхтаваць на заўтра. Я не вельмі чакаў, што яна будзе выпадзе. Вось. Калі перамагаюць вось такія лідары, у гэтага ёсць пэўны плюс, таму што вельмі падвышаецца, скажем так, колькасць пунктаў ва ўсёй сістэме, скажем так, становіцца менш, і гэта значыць, што кошт кожнага пункта вырастае. Гэта добра. Гоціка прыемненькага памера. Так, яно, як бы, я кажу, калі выпадае вялікі лідар, нягледзячы на тое, што хочацца па тыпу шанец здаць якой-небудзь маленечкай гульне у канцы спіса, я сам за іх гэта самае падтрымліваю іх, я жадаю, каб яны перамагалі, таму што мне падабаецца, калі як гэта, ну, карацей, не лідары перамагаюць, гэта крута заўсёды. Але глобальна для ўсіх насамрэч карысней, калі вось лідары і забіраюцца, таму што тады прасцей перамагаць і ў рулетцы, і ў галасаванні, таму што скідваюцца як бы з пазіцыі, і там менш канкурэнцыі тады становіцца на першых пазіцыях. Ось, таму вельмі файна. Добренька, заўтра у нас Портал, будзем з агучкай беларускай і з перакладам поўным гуляць, паспрабуем, паглядзім. Я яго так і не паглядзеў, вось у мяне нарэшце выдаецца магчымасць і паглядзім. Цудоўна. Портал вельмі цудоўная серыя, першая, другая гульня. Я расказваў, мне падаецца, гісторыю, як я набываў Портал, так? Першы. У мяне першы Портал быў ліцэнзіяй. Я набываў яго у складзе Orange Box, але можна было набыць па тыпу поўны Orange Box, а можна было набыць асабіста дыск канкрэтна Портала. Вось. А пераможцу адзначыў, пакуль не. Пакуль для вас яно там не знаходзіцца, я зараз пакуль расказваю вам чмурэныя гісторыі, я ні халеры не раблю, таму што ў мяне мозг так не працуе. Так. Портал у нас адпраўляецца ў пераможца. Зараз я яго дадам. Портал. У яго было 46 400. Я віншую Портал з гэтым. Пераможца сёння у нас 14 і 12-16. Добра. Цудоўна. Ёсць. Карацей, гісторыя. Портал там, дзе робацікі. Робацікі былі ў другой частцы. У першай частцы няма такога, там толькі чэл, ну, дзяўчына, якая галоўны герой гэтай гісторыі, і ў першай і другой частцы яна. І яна размаўляе з Глэдас. І па сутнасці, як бы, там ёсць толькі адзін персонаж для агучкі, таму што гэта Глэдас, і ўсё. Ну і роботы, пардон. Не роботы, гэтыя самыя, турэлькі таксама размаўляюць. Вось два галасы, якія патрэбны для агучкі Портала. Цудоўная гульня для агучкі.
Вось. Што з порталам увогуле? Я расказваў уже гэтую гісторыю, я памятаю, што расказваў, але не памятаю, у якім кантэксце. Маё набыццё портала. Гэта было даўно, то бок яно выйшла 2003 год, по-моему, 2004 год выйшаў портал першы у складзе Orange Box адразу. І вы маглі набыць як бы Orange Box увесь, альбо можна было набыць портал паасобку. Ну, Orange Box ішоў танней, але мяне не цікавіла нішто з Orange Box, там адначасова і Half-Life другі эпізод 1, по-моему, быў, альбо эпізод 2 ўжо на той момант быў. Быў Team Fortress, тады ў мяне інтэрнэта такога не было, каб Team Fortress увогуле мне меў сэнс, я ніякім фанатам Team Fortress не з'яўляўся ніколі. Ну вось, і карацей, я такі, ну, блин, давайте ка мне просто портал, я вось портал жадаю пагуляць. Вось, я набыў ліцэнзію. Я тады у мяне толькі гэта, я не толькі шмат ліцэнзій набываў, гэта былі рэдкія асабістыя гульні, ведаеце, для моманту калекцыяніравання. Я быў гатовы сядзець без гулян увогуле, толькі для таго, каб ну, карацей, скажем так, я не набываў вельмі выключны раз у там паўгады, у год я мог набыць сабе ліцэнзію, якая была вось адзначыць, што вось гэта тое, што я лічу вось па тыпу чамурадам, я жадаю, каб мои грошкі пайшлі распрацоўшчыкам, а не піратам. Вось. Усё, мы пабачылі твае закладкі браузера. Дык якія вы закладкі браузера пабачылі? Там жа гэты самы... ну там не закладкі, там, ну, гэтыя самыя, запомненыя. Калі што, я могу вам цэлую экскурсію пра... Блин, я вас не переключыў яшчэ. Я ўжо Oxygen Include запусціў і ўсё яшчэ расказваю пра портал. Вось. Вокалкі там запомненыя, карацей, штукі, я магу вам экскурсію там правесці. Там ёсць цікавыя рэчы, я магу пра кожную распавесці. Вось. Гэта там запомненыя некаторыя вельмі даўно, але ў асноўным яны зараз па ДНД там уся калекцыя. Будем ролик глядзець. Я не ведаю, ці патрабуе портал прадстаўлення ўвогуле. Давайте, мне, по-моему, падаецца, быў трэйлер беларускай агучкі. Я магу такое памыляцца, але давайте паглядзім. Калі я такое знайду, то я вам хутчэй трэйлер беларускай агучкі. Портал беларуская агучка. Мне падаецца, зараз навушнікі мне памруць. Ёсць тызеры, так, але не трэйлеры. Так, вось гулец, поўная гучка. Тызер 1, тызер 2. Гульца. Ну, давайте. Давайте. А там тызер просто по одной секунде. Зараз будзе. Мне толькі я наушнічкі сам сабе подключу, а то зараз адваліцца. Вось, пакуль раблю гэта... Давай, дрот, не знікай. Хацеў сказаць, што зараз я вам распавяду далей гісторыю мою з набыццём гэтага самага портала, але ні халеры я не паспею так распавесці, так што працягну яго пасля гэтага, пасля тізера ўжо. Так. Па-па-па-па-пам, зараз я вам перакіну вас паміж сцэнамі. Спадзяюся... Так, ёсць. Зараз будзе, зараз все будзе. Де моя сцена? Ось она. Захоп ёсць, усё добра, я нешта збентажуся, што можа не адсутнічае. Паехалі. Пачакайце-ка, захоп. А гук у мяне ёсць? Відаць, гука няма. Так, не, пачакайце-ка, вам придется пачакаць, бо гука не будзе. Вось. Поехали. Не тое. Ви мене знайшли, віншую, я на того варта было, бо хоць вы і крушылі ўсё вакол, адзінае, што вам удалося разбіць, гэта маё сэрца. Можа, спыніцеся на гэтым, і мы разыдземся мірна, але мы абедзве ведаем, што гэтага не будзе. Вы выбралі гэты шлях, і вас чакае сюрпрыз. Разгортванне сюрпрызу праз 5, 4... Пачакайце хвілінку, нешта пайшло не так.
Что гэта ад мяне адвалілася? Што гэта? Не той, как я здзівілася, просто не ведала, што маю такое. Не звяртайце ўвагі, я потым разгадаю гэтую загадку. Сама, бо вас ужо не будзе. Кайфовая. Цудоўна. Мне падаецца, ну гэта... А, не, пачакайце, яшчэ ёсць? Не, яшчэ не скончыўся. Там ёсць яшчэ другі тизер у гульца. Зараз я его веду. Так, цішэй. У гульца, дарэчы, шмат усяго. Ён нафігачыў просто жесть колькі ўсяго. Тизер. Ну гэта вось як, па тыпу, як прыклады. Давайте вось гэтых хвіліны яшчэ паглядзім. This was a triumph. I'm making a note here, huge success. It's hard to overstate my satisfaction. Aperture science. We do what we must because we can. For the good of all of us, except the ones who are dead. But there's no sense crying over every move. Я зразумеў, гэта просто... Не, я гучку уже даў паслухаць. Давайте там тизер гучкі быў. Вось яго. Дякую, що прийняли потрібну позу для проходу на вечерину. Окей. Камбэк і тої. Ну, цудоўная каманда для гучкі. Добренька. Там другі тизер, просто яны супер кароткія. І гэта быў 30 секунд. І я баяўся, што па тыпу 30 секунд гэта занадта мала. Ну, я падумаў, што там іншы будзе больш паўнавартасны, але ён тэкст, канкрэтна пераклад тэкста будзе. Ось, ну добра, заўтра і паглядзім. Ну, гэта тизер, паўнавартасны трэйлер бы хацелася, каб паглядзець нарэзку нейкую крутую. Ну, ось. Патрэбную позу. Так, там под конец. Дзякую, што прынялі патрэбную позу. Для прыняцця падарунка. Што там было? Григорий, ты не гуляў у Portal, не? Карацей, моя гісторыя з Порталом. Я набыў тады Portal. Я уже... Для тых, хто ўжо чуў, нічога новага я вам не распавяду, але набыў я тады Portal ліцэнзію. Абышлася яна мне падлетку, ну, па тыпу... Гэта тыя грошы, якія патрэбна вымаліваць у бацькоў, так? Яна не той, каб гіганцкія, але не той, каб грошай у нас шмат было, так? Ну, вось. Ну, як бы... Не скажу, што... Скажем так, сярод дзяцей у класе я быў, можа быць, у сярэднім, скажем так, в этом самым, у сярэднім грошавым дыапазоне, так? Ну, наколькі гэта было магчыма патлумачыць па тыпу нулявых, у пачатку нулявых. Вось. І звычайна, ну, ніхто гульні ўвогуле не набываў. Нават піраціць, звычайна проста у сяброў капіравалі, і вось гэтым мы займаліся. Ну, гэта асноўнае, як мы гульні атрымлівалі. Але піраткі, ну, па тыпу, у мяне быў трохі бізік набываць ліцэнзію, калі мне гульня вельмі падабалася. Таму што я жадаў аддзякаваць распрацоўшчыкам. Ну, па тыпу... Я заўсёды лічыў, што па тыпу праца чалавека павінна аплочвацца. Нават калі не можаш сабе дазволіць гульню, то ты не можаш сабе дазволіць гульню. Ну, вось, як бы так. Я думаў, я зараз з гэтым не зусім згодны, але тады я думаў канкрэтна так. І піраткі я хоць і гуляў, але па такі, па тыпу, ну, таму што я не магу, у меня выбараў няма. Вось, прыкладна такое. Зараз, конечно, ёсць тым распродажы, і халера, халера, у меня столькі грошай няма, не такі шэйх. Вось, карацей, неважна, гісторыя не пра Portal увогуле. Набыў я гэты Portal. І Portal, прыйшоў дысочак, прыходзіць дысочак Portal, адзін, гэты самы тоненькі, і я такі, ну добра, устаўляю дыск, такі шчаслівы, вельмі задаволены хлопец, так, устаўляю сабе дыск гэты. А дыск такі, я гляджу на дыск, а на ім не сімбаль Портала, а Оранжбокса. А я не ведаў, што ён частка Оранжбокса. Я такі думаю, нешта не тое. Нешта не ў парадку.
Я думаю, треба, ну, може бути нешта, ну, там символі не тыя, по типу, ну, там, типу, як Half-Life, такі символі. Я карці думаю, ну, може, не тое, ну, не помилився ж я, правильно? Подається, ну, диск, якби, ліцензія. Portal, так, на диск, якби, подається фірмове. А нам є ще некий код написаний. Ну, я такий, ну, халера його ведає. Ось такий думаю, ну, код може бути для додаткового контенту ніякого в інтернеті, нешта таке. Інтернет тоді по картках у мене був, тому якби не про такое я навіть і не думав. Ну, по типу, ну, є така функція, є. Гульню я беру, утыкаю, гляджу памер диска, і памер диска мене більше за все напужав. Гульня по типу 100 мегабайт. 120 мегабайт. Я такий, у сенсі. Як яны змогли упихнуть ось той, що я бачу на околоце, як яны змогли упихнуть гэта ў 120 мегабайт. Я такий, ну що за холера. Запускаю, і лаунчер такий трохи дивний. Там, конечно, символ портала, але по типу, ну, усталювати. Ну, натискаю усталювати. І він такий, зараз починається усталювка Steam. І я такий, що ти таке нахрен? Зараз ви це усе ведаєте, а тоді це було, типу, що це за прилада? У сенсі, тобто, я по типу портал прийшов усталювати, а зараз у мене усталювальщик відрізняється від усього, що я ведаю. І він мені усталював некую херню під назвою Steam. Я такий, аборт, адмяніть, галя адмена, ми більше не робимо, так, почекай-ка. Це може вірусняк. Мені, як я набив неким чином приладу, яка по типу вірусняк. Нешта, блін, не у порядку. У мене нема, ну, і я такий, я 2 дні ходив вокол гэтага диска і такі ризикаваць, не ризикаваць. Вось. У выніку, карткі, да рэчы, таксама маці трэба было пытаць грошай на карткі. І я тады, маці, дай грошай на картку інтэрнэт, і я пайду пагляджу ў інтэрнэце, што гэта за халера тут адбываецца. А то што, я просто так набыў дысок? Ну, я гуглю, і такі, Steam, гэта па тыпу прылада ад Valve. Так, ну, то бок стваральнікаў гульні. Я такі, ага, то бок, можа быць, гэта не вірусняк. Так, ну, то бок, глядзячы на ўсё, гэта не вірус. Так, добра. Паспрабуем усталяваць. Я яго усталёўваю. Усталёўка праходзіць даволі хутка. І я такі, ну, добра, а дзе мне, у які момант мне усталюецца портал? Так. Ну, по типу, як гэта працуе. І он усталёўвае Steam. Я, ну, вядома, я пагугліў, выключыў інтэрнэт. Вы не сядзіце ў інтэрнэце бясконца. Таму што мала ли якая прылада вырашыць палезці ў інтэрнэт. Вы, ну і па картцы, дарэчы, вы плаціце не за аб'ём інфармацыі, які вы выкарыстоўваеце. Вы плаціце за час. Так? І атрымліваецца, вы падключыліся, і у вас таймер пайшоў, па сутнасці, так? І вы жадаеце, каб уначы, напрыклад, таймер менш. І я гугліў, гэта вось тое, што было, я гугліў уначы. Пасля часу ночы, нешта такое. Вось. І я бяру такі, ну, інтэрнэт, вядома, днём ужо выключаны, гульня ну, по типу, Steam усталяваны. Я запускаю Steam, і он такі, я не могу запусціцца. Таму што мне патрэбна обнаўленне. Не, пачакайце, мне патрэбна падключэнне да інтэрнэту. Я такі, ты охренел? Я такі, ну, можа быць, ён такі возьме і неяк абнавіцца. Каб вы разумелі, інтэрнэт па картках, гэта карцінку на сайце, вось фотку там, нейкую для працоўнага стола малюнак. Ён загружаецца, ну, вы бярэце, открываеце яго, і ён пакуль загружаецца, вы ідзеце рабіць сабе гарбаты. Вось што вы робіце. Ну, вось прыкладна так гэта выглядае. Ну, я дзялюся з тымі, хто не ведае. Вось. Вы ідзеце рабіць сабе гарбату ў гэты момант, таму што, ў прынцыпе, калі у вас некалькі малюнкаў на старонцы, вы, ў прынцыпе, спакойна зробіце гарбаты, пап'еце гарбаты, і яна загрузіцца. Вось там, па тыпу, 5 малюнкаў, 5 працоўнага стола малюнкаў. Калі вы жадаеце песню на 3-4 мегабайты спампаваць, то, ў прынцыпе, вы паставіце песню грузіцца, і 10 хвілінак, гэтак праз 40-30 у вас будзе гэтая песня. Ну, вы так калекцыю музыкі як бы збіраеце. Вось. Таму ўначы гэта лепей рабіць. Ну, таму ўначы начныя совы гэтыя ўсе сядзяць інтэрнэтныя. Вось. І, карацей, я такі, з тым такі, мне патрэбны інтэрнэт, каб запусціцца. Я такі, ты ахрэнеў. Я сяджу, чакаю, ну, думаю, блин, я ж не буду, ён проста запусціцца жадае, так? Не, я, по-моему, адразу пайшоў. Вось я запускаю яго. Запускаю я з тым. І ён такі, ведаеш што? Мне трэба абнавіцца. Я такі, ты ачмурэў? Я бяру, ну, карцей, чакаю ночы.
уначы ён ну не я выключаю Steam карацей я такі яны ачмурэлі я гару просто задніца гарыць просто жутка я хадзіў яшчэ дзень-два і карацей такі ну я ж не буду гэтага рабіць ну по тыпу якое абнавіцца ён яшчэ сказаў абнавіцца на по тыпу 200 мегабайт я такі ты охренеў там просто які 200 мегабайт які 200 мегабайт ты ачмурэў ну по тыпу 3 мегабайты грузіцца і я карацей ну думаю блин ладно я нешта ну перадолюю сябе я хадзіў 2 дні яшчэ навокал гэтага дыска я такі блин я жадаю Portal пагуляць ёбы расце я ўжо тыдзень амаль не магу пагуляць у яго таму што вось такая херня я хадзіў колам гэта вакол гэтага дыска у выніку не вытрымаў і ўсё ж такі злавіў сабе яшчэ адну ноч і ў гэтую ноч сядзеў гэты самый апошняя пераможца так у нас Portal РВДак працуе каманда працуе вось дык вось я амаль тыдзень прайшоў так я злавіў сабе яшчэ одну ноч у гэтую ноч я абнаўляў Steam так я абнавіў Steam я падумаў што калі я Steam запушчу гульня ну зараз для вас гэта відавочна куды гэта ўсё ідзе так але я не ведаў я шчыра не ведаў я запускаю Steam ён у мяне працуе я такі цудоўна я змагу зараз пагуляць у Portal я такі у мяне ёсць Portal у бібліятэцы я ж аккаунт яшчэ стварыў гэта ўсё зарэгістраваўся на падазроным сайце які выглядае як шэрая херня Steam гэта выглядае як шэрая херня ён вельмі вылучаецца сярод прылад якія ў мяне былі ў той час вось такі вельмі падазроная прылада і там ёсць Portal у спісе і я такі ціскаю усталяваць я такі вау Steam чорная скрынь да блин кабзда карацей і вось запускаецца яна такая кажа зараз я усталю я не памятаю колькі ён важыў можа ён гігабайт важыў для усталёўкі можа быть менш ну там неважна ён потым распаковваўся яшчэ вось я ахрынеў тады просто я зразумеў для чаго гэты код тады ну там я увёў яго атрымліваецца аккаунце сваім і яно усталёўваецца так я лаўлю я некалькі начэй па тыпу 3 ночы я плакаў літаральна каля кампа таму што блин мне прыйшлося сажраць яшчэ 2 карткі я вымаліў гэтыя карткі ў маце уявіце сабе маё радасць калі я запусціў гульню я быў такі шчаслівы я 3 ночы сядзеў і ну каб вы разумелі яшчэ там інтэрнэт мог абарвацца і патрэбна было яго перападключаць так то бок вы ноч не спіце як бы і я мог 4 гадзіны толькі пампаваць у гэтай начы таму што гэта быў самы танны тарыф і нават з гэтым я не згубіў некалькі картак каб спампаваць Portal сранай я спампаваў Portal я пагуляў 2 дні я быў вельмі шчаслівы гэтыя 2 дні а потым дарэчы потым яшчэ наступная херня гэта самае з тым такі мне патрэбна падключэнне да інтэрнэту пастаянна увесь час пакуль ты гуляеш мне падключэнне да інтэрнэту я потым знайшоў што я загугліў што там ёсць аўтаномны рэжым дарэчы ён усё яшчэ ёсць вы можете перайсці ў аўтаномны рэжым і ў прынцыпе у вас ёсць доступ да вашай бібліятэкі тады гэта працавала адзінае што вам патрэбна было злагініцца раз у 30 дзён так глядзіце якая справа я такі гуляў у гэтым аўтаномным рэжыме 2 дні шчаслівы а потым мне патрэбна было нешта паглядзець у інтэрнэце зноў я паглядзеў нешта ў інтэрнэце але я гэта зрабіў памылку я зрабіў гэта з уключоным стымом ён такі о інтэрнэт ён такі выйду-ка я з аўтаматычнага вось гэтага аўтаномнага рэжыму ён такі о ведаеш што на мяне выйшла абнаўленне я такі ты твою мать што я буду з гэтым рабіць блин якое нахрен абнаўленне ты хрынеў зусім вось я лаяўся я зліўся я не мог ён такі абнаўляцца зараз яшчэ з тым будзе абнаўляцца гэта бы яшчэ не канец гісторыі фінальны штрых для гэтага было пасля таго як ён абнавіўся з тым абнавіўся яшчэ раз пачвара такая ён вырашыў што трэба яму Portal з халеры абнавіць гэта было просто дабівачкай я сажраў тады я не памятаю колькі я картак сажраў на гэта ўсё я 2 тыдні потым і пасля гэтага я зарокся ўвогуле з тым я усталяваў толькі для Portal і я зарокся усталёўваць з тым увогуле ніколі не бачыць з тым я абяцаў сабе як вы разумееце будучыня апынулася зусім іншай у мяне першая стымаўская гульня якраз Orange Box бука халера на яе або дрэнна запакавалі рэсурсы і усталёўшчык амаль усю гульню не з дыску браў а запампоўваў з інтэрнэту павольна
Шмат. Зараз, калі ўсе на тым стыме сядзяць, яно звыкла, але ў тым у часы ў дуб такі сервіс. Я нават зараз да стыму дрэнна стаўлюся, а тады нянавісць. Я табе разумею, шчыра, ты вось чуў маю гісторыю. Нахрен гэта былі для мяне па тыпу, я мог забыць на, ну, хоць штосьці набываць, у маці пытаць надоўга. Яна такая, па тыпу, можаш 4 месяцы мне, 5 месяцаў нічога ў мяне не пытаць ужо. Увогуле нічога ад мяне не чакаюць. Я там настолькі бюджэт, я так ужо... Я ніколі не бачыў, каб моя маці так закотвала вочы, каб вы разумелі. Ніколі больш у жыцці. Я ніколі так не даставаў яе так моцна. Чым гэты портал. Але я уже такі, рабіць херню, дык рабіць до конца. Ведаеце, такое вось у меня уже быў настрой, такі, ну, адбываецца гаўно. Калі мяне кідаюць зараз на грошы, ну, блин, ідем до конца. Жесть, конечно. Так, давайте вось гэтая ежа. Можем посмажить гэтай грибы, не? А на што яны ідуць увогуле? Вось гэтая фрайт... яны ўжо посмажаныя, яны ўжо гатовыя. Угу. Ну што, як там мой індустрыяльны комплекс? Пакуль што не гатовы. Ведаеце, якую памылку я зрабіў? Індустрыяльны комплекс так-то працаваць не будзе, як я думаю. А давайте вось такую штуку зробім, карацей. Вось так. І я прыбяру нахрен гэтую канструкцыю ўвогуле. Маску гэту забірайце. Гэтую штуку вырубіць. Усё. Каб яны маглі хадзіць тут спакойна, а ўнізе ўжо, ладно, халера з ім, CO2 будзе хадзіць вось тут. Я думаю, у прынцыпе, мы збалансуем тады і ціск, і гэта паміральная яма. Гульня хоць спадабалася? Гульня чмурэнна спадабалася. Жаль, кароткая была. Ведаеце, аблом быў з порталам тым, што ён кароткі, блин, халера. Просто гэта змяшанае адчуванне таго, што цябе падманулі на кожным нахрен кроку. Ось, але я кайфануў. Мне вельмі спадабалася. Як бы, не то, каб яна, ну, яна купіла свае намаганні, але ў той жа момант я такі, блин, я кляў не гульню, я кляў Steam і Valve за вось гэтую херню прыдумку іх. Якая прыдумана была выключна для амерыканцаў, скажем так. Ну ладно, не амерыканцаў, ужо ў тым годзе, в прынцыпе, у суседзяў ва ўсіх у Беларусі было плюс-мінус нармальна з інтэрнэтам, у беларусаў было складаней за ўсё. Ось, так што гэта ў Мінску, каб вы разумелі. Мне даволі яшчэ, як гэта, вільготна, божухна, вальготна, у мяне ўсё добра было. Можна сказаць, шляхта ў гэтым сэнсе. А з тым, Valve мудакі ў той момант, проста лютыя. Вось, ну а зараз гэты вірус у вас ва ўсіх стаіць. Шо, адкуль, куды мы ад яго падзеліся? Так, НС5. Я думаю, нічога не адбудзецца з маёй калоніяй, пакуль я адыду, я жадаю вадзічкі папіць. Давайте я нават на паузу ставіць не буду. Просто на звычайную хуткай пастаўлю. Адыду, зараз вадзічкі возьму. Зараз вярнуся. На паузу нічога не ставлю.
Глядзіце, кота лепей бачно. Перасунуў трохі камеру. Я першую гульню ў Стымена была толькі 2 гады таму. Блін, ну вось, як бы, нават самыя стойкія людзі з імунітэтам, нават яны заразіліся гэтым вірусам. Можа, просто зараз ён лягчэй пераносіцца, ведаеце, гэта калектыўны імунітэт выпрацаваўся, нягледзячы на тое, што вірус ёсць ва ўсіх, але мы неяк прызвычаіліся. А з тым літаральна пры кожным запуску абнаўляецца. Тады гэта было жорстка яшчэ. Ён па тыпу, ну, ты не мог сабе... Ён ні ў фоне гэта не рабіў. Ён такі, я не буду працаваць, калі ты не абнавіш мяне. Просто адмаўляўся поўнасцю. Ён нахрен такі, не-не-не, запуска нават не будзе. Пачакайце, адкуль у нас толькі ежы? Што яны там працягваюць рабіць? Машфрай, фростбан. А, вось да гэтых дабраліся. Зразумеў. Ну, цудоўна, цудоўна, няхай працягваюць. Няхай барбекю, і няхай уже... А, это... Інгрэдыентаў увогуле на гэта не хапае. Няхай вось гэта яшчэ... А, гэта не вельмі эфектыўна падаецца, так? Гэта дае 5 юнітаў гэтага і 1600 кілакалорый вось гэтай штукі, так? Чакай-ка. Угу. А тут нам патрэбна толькі 3, і мы атрымаем 1200. Я не ўпэўнены, што лепей нават. А, ну маральную якасць ежы будзе. Ну, давайте, не, няхай будуць рабіць такую штуку. Калі могуць. Сі-вірус. Ну, Resident Evil, дарэчы, там і там ёсць і ў Гогі, і ў Стыме, так што я не ведаю. Распаўсюджваецца. Ось, але я гульню хутчэй з Гог набуду, калі яна там ёсць. Ну, зноў жа, гэтыя крамы з'явіліся ўжо пасля Гога, Гога Стыма, і ў выніку мы як бы трошкі у гэтым таймлайне, дзе Стым дамінуе. Яны раней з'явіліся і занялі манаполію на гэта ўсё. Ну, як, не манаполію зараз ужо, але ўсё роўна. Любая крама, акрамя Стыма, любая крама слабей за Стым. Вось, з тым, што яна можа, з магчымасцямі. Другая, па маёму меркаванню, ну, па якасці, гэта Гог. Усё астатняе ўжо у ніжняй катэгорыі, там, трэцяй, і просто, скажем так, за доступ альбо кошта гулін можна прыходзіць туды. ЕГС, напрыклад, за бясплатных раздач гулін кожны там дзень. Ну, вось, туды за гэта можна ісці. Ваўмысны Xbox-аўскі лаунчер, і ўвогуле толькі за геймпаса і можна салацца, таму што геймпас салодкі, ў прынцыпе. Толькі Гог у Беларусі не зусім варыянт. Так, я нешта прапусціў. Ён, ну, калі я з'язджаў, ён яшчэ працаваў нармальна. А што з Гогом у Беларусі не так? Падзяліцеся. Глядзіце, па паветру у нас выраўнялася, стала лепей. Зараз у нас не той, каб шмат аксіліта актыўнага ёсць. Ён амаль увесь выкарыстаны, вось гэты павольненька выкарыстоўваецца. Вось, мы, у прынцыпе, ў плюсе. І паветра выглядае файненька. Блін, тут лёд яшчэ па дарозе. Давайте ім пабудуем больш роўную паверхню. Вось так. То яны бясконца падаюць, блін, па дарозе, і гэта, па-першае, падвышаем стрэс, па-другое, яны ідуць невядома колькі. Дарэчы, гэта ўжо пабудавалі, так? Угу. Спадзяюся, занадта шмат дрэва я не спалю гэтым.
Я пастаўлю, каб ён паліва накідваў, калі будзе менш за 20%. Нават на 10%. Няхай яны прыходзяць толькі ў самы неабходны момант. Працую. Колькі ён за один раз закидывае? А можна паглядзець, колькі ён умяшчае ў сябе? Прыпынілі продажы ў РБ з 22 года. Блін. Я гэтага не ведаў. Я нешта не бачу. Дзе ёсць Our Consumers, батарэйкі. Колькі ён у сябе прыймае гэтага самага дрэва. Ну, карацей, колькі яму дрэва патрэбна. Я не зразумела. Дарэчы, можа быць, гэта вырубіць? Яго ўвогуле калі 0 давай будзе. Няхай тады ён будзе заражаць толькі. Вось, усё, я такім чынам мне вызваліць трохі. Нягледзячы на тое, што я буду падаваць дрэва ў гэтую сістэму, мне хаця бы не так часта прыйдзецца дуплікантаў прымушаць бегаць проста тут, працай займацца. Ну што вы, калі там дупліканты вы дабудуеце ўжо гэтае маё? Колькі мне вас чакаць ужо? В прынцыпе, гэта можна і разбіраць усё. Я нешта пакінуў, але яно не патрэбна зусім. Дупліканты, прачынайцеся, мне тут працу працаваць патрэбна. Нават ёсць жаданне дадаць яшчэ аднаго дупліканта зараз, проста каб паскорыць усе працэсы. Бо зараз бягучыя дупліканты, яны вельмі занятыя сваімі справамі. То бок, ну, яны амаль большасць свайго часу яны займаюцца нейкім падтрымкай базы і нейкімі дадатковымі апцыянальнымі рэчамі. Вось гэта, напрыклад, фермамі праглядваць. Ой, замест таго, каб развівацца, то бок развіццё амаль стаіць. Ну, не, як стаіць, 2 вольных зараз ёсць, як у Богу. Ну і наконт CO2, дарэчы, тут жа атрымліваецца таксама свая яма патрэбна нейкая CO2-шная. Давайте зробім ім яму. Паміральную яму для CO2. Ось туды пойдзе. І я зараблю лесвіцу. Это рэальна, каб было куды CO2 гэтаму адпраўляцца. І каб мне спасціць жыццё, можа быць, давайте сюды аксілі таксама пры, ну, каб яны не насілі. Вось гэтую. Трэба мне на застаўцы бліскай дадаць. Дарэчы, праўда. Просто там нікнейм адрозніваецца. Даволі проста шукаць мяне ва ўсіх астатніх, яны там падпісаны. Так, а ў бліскае... Не, на Энгрэралеф усё роўна. Але так, я добрая думка, я нешта забыўся ўвогуле. Для чаго я гэта раблю? Для таго, каб у нас была першы метал у гульне. Скажем так, гэта вялікі скок у развіцці, калі вы можете рабіць рэчы з апрацаванага метала. Гэта вельмі прымітыўная зараз сістэма, самая базовая. Ну вось. І гэта самае, ну, яна настолькі базовая, што тут літаральна прыбяжыць дуплікант, бачыце чырвоную кнопку гэтую? Дуплікант прыбяжыць, кіне метал унутр вось гэтай драбілкі і будзе біць кулакамі па кнопцы, каб драбілка працавала. Гэта нас максімальна прымітыўна, але ніякім іншым чынам базавыя вось гэты металу ў пачатку не атрымаць. Ну, скажем так, акрамя варыяцкіх варыянтаў, ёсць некалькі варыяцкіх варыянтаў, як можна атрымаць гэты метал па-іншаму, але там складненька, скажем так, з гэтым. Лепей проста кулакамі пабіць. Ось. Мы атрымаем яго, і з яго мы зможам будаваць ужо больш прасунутыя тэхналогіі, проста гэтага метала будзе вельмі не шмат. Дарэчы, што мы можам ртуть? Жалезная руда у жалеза, вольфрамід у тонгстен. Добра, а колькі у нас жалеза? Ага. У нас є не той каб шмат.
жалезнай руды, каб мы ўжо жалезна працавана. І гэтага таксама не тое, каб шмат вольфраміта гэтага. О, блін. І пачакайце-ка, пясок мне патрэбны? Мне патрэбны пясок. А адкуль мне пясок узяць? І вось граніты розныя прыйдзецца разбіваць. Да ё-маё. Іх таксама ж не бясконца далёка. Давайте пяска сабе зробім. Вось. Пакуль я проста пяскавку няхай будуць перапрацоўваць. А ты чуў пра такі сервіс, як Lurkit? Не ўпэўнены, не... Пачакай, Lurkit гэта той, які выкідвае табе сайты, якія не папулярныя ўвогуле, так? Па тыпу, сайт на які... Рандомны сайт, які не выдаецца ў паісковых выдачах, звычайна. Не таму, што ён нейкі дрэнны, а таму, што ён проста алгарытмам не угадзіў. Гэта ён? Проста я бачыў такі сайт па тыпу альтэрнатыўны пашукавік. Гэта, магчыма, пра яго. Можа, не пра яго. Ён па тыпу як пашукавік, проста ён працуе па зусім іншым алгарытмам, і ён рэальна як бы забівае на алгарытмы. То бок ён шукае тое, што шукаецца. Вельмі такі старажытны падыход, але ў той жа момант ён знаходзіць. Зараз чамусьці ён вельмі эфектыўны, вы можете знайсці тое, што па-іншаму вельмі складана зараз шукаць. Вось. На жаль, я не памятаю назву сайта. Я бы вам зараз яго перакамендаваў, толькі не памятаю яго назву. Можа быць, гэта вось гэты Lurkit. А што там метаігорай? Можа, я памыляюся зараз, абсалютна прыдумала не тое. Давайте ўжо, раз такая справа, дабудуем гэтую канструкцыю до конца. Ось, бачыце, літаральна, зараз мы пясок, мы зараз звычайны камень, просто запихиваем гэты камень у канструкцыю і выбіваем з яе увесь пясок. Давайте, видите, что вот эту штуку мы разберем. І з яе зробім тайл снега. Ось так. Няхай блакую паветрам. Таму што тут вось гэты аксерит, ён збіраецца, ён дае паветра, але я не жадаю, каб ён выходзіў наверх, і там яшчэ пакуль накопіцца, гэта час пройдзе. Можа быць, нават вось так. Не, то стрімерская штучка. Як я зразумеў, там можна замаўляць у распрацоўшчыкаў гулень, ключыць і браць замовы пастрыміць гульню, і каб табе заплацілі. Не ведаў такого. Але каб вы здзівіцеся, падавалася бы, мелкія беларускія стрімеры нікому не патрэбныя, херня гэта ўсё. Каб вы разумелі, мне час часу закідваюць ключыкі на гульні. Ужо, не гледзячы на ўсё. Гэта, я разумею, што гэта не нейкія там супер-пупер, гэта звычайна людзі спрабуюць пра распрацоўшчыкі, зрабілі мелкую гульню, спрабуюць яе прарэкламаваць. І закідваюць мелкім стрымерам таксама. Вось, то бок, і гэтай гульні, шчыра, некаторыя з іх вельмі падазроныя, я баюся, каб яны вірусніком якім не былі. Вось, але факт ёсць факт. Мне проста дасылаюць ключы. Можа, штукі 4-5 за ўвесь час даслалі. Вось, ніводную з тых гулін я вам не стрыміў, таму што яна не зусім тое, што мы звычайна гуляем. Зусім не тое. Вось, і не тое, каб мне падаецца вартыя ўвагі. Я глядзеў іх і на такі, не, я ў гэта гуляць не буду. Вось, калі з'явіцца нешта такое дастойнае, хаця бы трошкі дастойнае, можна будзе паглядзець. Глядзіце, і паветра пайшло. Руді Штольцаўна тут працуе. Ось, але Lurkit можа і пагляджу, але зноў жа, я як бы не вельмі
Я вось, ну, просто думаю над тым, як я стаўлюся да гэтага. Як бы сэнс з вамі час добра пабавіць, гэта, ну, прыярытэтнае самае. А калі я буду гуляць у тое, што ні мне не цікава, ні вам не цікава, усім будзе не тое. Там глядзець па статыстыке, сярэдні онлайн і гэтак далей. Ну, можа быць. Я магу паспрабаваць. Я, як бы, гэта самае. Напрыклад, я вельмі спрабую прарвацца ў бета-тэст гэтага самага, якаго Стикса, які мне цікавы. Вось, напрыклад, ён. Я просто распавёў, што такое ёсць. Ну, я просто на гэтую тэму не вельмі задумваўся. Я, напрыклад, жадаю вельмі прарвацца на бета-тэст Стикса, і калі там можна будзе нешта вам паказаць, то есть, ну, не будзе пад НДА, скажем так, то я магу з вамі падзяліцца і паказаць, альбо хаця б на словах, то што, ну, паглядзець, якое там НДА будзе, і распавесці, што я бачыў у Стиксе ў новай гульне, якая яшчэ ў распрацоўцы. Вось. Я актыўна, я там уже ўсе запоўніў магчымыя штукі, каб толькі мяне пусцілі туды. Вось, спадзяюся, тут мяне туды пусцяць. Я жадаў вам яшчэ і бета-тэст гэтага самага Дзюны паказаць, але мяне пусцілі толькі на апошні бета-тэст, а я тады хварэў, ачмуральна было. Вось. Таму, напрыклад, там не атрымалася, але гэта тая штука, якой я з вамі хацеў падзяліцца. Вось. І тут хутчэй, ведаеце, ну, так, трэба будзе заглянуць, можа быць, там нешта цікавае ёсць для мяне гульні. О, глядзіце, хто схаваўся. Локс, у цябе ўсё ў парадку? Вось, але ў першую чаргу мне падаецца гэта галоўна, каб гэта было тое, што можа быць цікава нам. Вось, такое. Ну, будзем спадзявацца так, але не факт, што мне дадуць доступ. Там жадаючых вельмі шмат, ну, насамрэч нешта шмат. Распрацоўшчыкі самі афігелі, ну, ад тых, хто жадае запісацца на бета-тэст, ад колькасці. Яны звычайна, усе навіны па Стиксу, яны пішуць у стылі вельмі такім, у стылі Стикса, карацей, быццам бы ад твару Стикса, так яны навіны пішуць, так? Так, Стикс, новая гульня на падыходзе. І раннія, гэта нават альфа-тэсты, вось я на раннія альфа-тэсты запісаўся ўжо. Чакаю. Можа мне дадуць доступ. Вось, і карацей, яны, той рэдкі выпадак, калі яны не ў стылі Стикса напісалі, а па тыпу проста падзяку. Ну, гэта незвычайна для іх. Вось, яны і самі адзначылі, што па тыпу, ну, звычайна мы бы пакінулі штосьці па-іншаму, але мы проста жадаем, ну, па тыпу, вам сказаць, наколькі мы вам удзячныя. Вось, дзякуй вялікі, мы будзем працоўваць заяўкі і, карацей, працуем над гэтым. Другая частка, третья частка Стикса. Другая частка уже давно есть. До речі, кому цікаво, хто не ведае Стикса, две часткі поўныя праходжанні ёсць на Ютубе. Можна паглядзець поўнасцю ад пачатку да канца на маім канале. Ось. Вельмі файны стелс. Калі вы ведаеце пра яго, то моя павага. Так скорты. Вось. Наколькі я зразумеў, сюжэт, наверное, будзе працягваць літаральна другую частку, на чым скончылася, то бок это літаральна будзе сюжэт на працяг. Нічога такого, ніякага перазапуску, просто вось далей гісторыя, таму што там канфлікт толькі пачынаецца, скажем так, і на гэтым раптоўна скончыцца другая частка. Чацвёртая частка ў сусвеце. Ну, так, чацвёртая частка ў сусвеце. Ёсць яшчэ адна гульня са Стиксом, of Orcs and Men, якая, ну, выйшла значна там раней. Ось, але яна расказвае не столькі пра Стикса, а сколькі пра яго гэтага самага, ну, скажем так, знаёмства яго і орка аднаго, і пра орка ў гэтым сусвеце. То бок Стикс гэта хутчэй такая дадатак. Ну, неплохо ідзе ў нас. Давайте гэтую штуку поставим толькі калі за 10%, менш за 10% былі, бо мне падаецца, батарэйкі гэтыя запоўняцца. Так, пяску яны яшчэ шмат будуць апрацоўваць, няхай працягваюць. Мне няма базава, мне не хапае проста метала для таго, каб гэта працавала. Што гэтая штука, чаму яна не працуе? Тэмпература не падыходзіць? Паміж мінус 60, там занадта цёпла. Окей, нечакана. Чаму тэмпература тут такая цёпленькая? Так, у нас ёсць вольфрамід, гэты метал. Нам бы іншы. Нам бы ў ідэале жалеза проста. Зноў вольфрамід.
Як же яны калуць, яны гэта увогуле гігачады фігачаць так. Жалеза вось тут невялічкае, жалеза вельмі не шмат. Я як бы, і чым бы я не займаўся, але жалеза будзе не шмат. Вось тут пражылачкі невялічкі ёсць. Бачыце, яны так вот пераліваюць трохі, калі я камерай вожу. Што яшчэ ў нас? Вось тут ёсць жалеза, таксама, я так разумею. Ну, можа насамрэч паспрабаваць на жалезе пабудаваць гэта ўсё. Давайте это выкопаем. Вось тут. Вітаю, Візантик. Люцику добра. Люцик знайшоў сабе скрыню, на якой ён пасяліўся на бліжэйшы час. Ось, холодна нашим каланістам. Наші каланісты трохі... Ну як, яны не той, каб замярзаюць, але каб вы разумелі, у іх тэмпература ў ложку мінус 15. Так, о, пясок. Нам якраз такі пясок спатрэбіцца. Можна нават тады адмяніць трошкі апрацоўку гэтую. Давайте паэканомім. Я шмат вельмі закінуў. Давайте десяток яшчэ зробіць, няхай. Назар... так. Ну гэта ўжо не да мяне. На Broken Age адпраўляецца 2500. Дзякуй вялікае. Нагадываю, што мы кожны дзень на гэтым тыдні будзем закідываць, ну, будзем гуляць у тыя гульні, якія знаходзяцца ў спісе галасавання, і будзем круціць рулетку кожны раз на наступны дзень, і ў нас на заўтра лонгдарк нейкі, ну, амаль падобна. Вось, на заўтра у нас будзе портал з беларускай агучкай нават і перакладам. У сераду мы будзем, я не ведаю, што мы будзем гуляць у сераду, гэта мы вызначым ужо заўтра падчас стрыма у портал. Хоць трейлер не напіс глядзеў? Так, трейлер глядзеў. Даўно яшчэ. Што там за Broken Age? Калі я не памыляюся, зараз, каб не схлусіць. О, блин, Broken Age. Мне падаецца, гэта з тварам гэтым катаючымся, не? Broken Age. Альбо я придумываю. Не, выбачаюся, гэта не тое. Гэта самае. Як он? Адвенчура point and click такая. Правильно? Гэта пазлы такія. З прыгожым візуальным стылем. Так, з металам будзе напруга. Нас не хопіць яго ні на што. Ну, вось, я думаю... Не, ну, в прынцыпе, калі мы выкапаем яго ўвесь, яго ўсё роўна не нейкія па тыпу гіганцкія прям залежы, мне падаецца. Гэта ўсё фігня, на мой погляд. Тут вольфрамід у перамешку з жалезам, вось што ў нас навокал ёсць у асноўным. Колькі ў нас жалеза мы можам зараз? Вось зараз мы адну невялічкую жылу выкапалі. Колькі мы з гэтага можам перарабіць? 100 кілаграмаў. Ну, ў прынцыпе, мы можам сабе дазволіць. Давайте жалезнай руды 20-ку зробім. У прынцыпе, не, мне падаецца, гэтага жалеза навокал хопіць нам. Як мінімум для базавага цыкла нейкага і ўсё. І, дарэчы, няблага было бы нарэшце гэтую самую нашу сталовую перанесці ў прыгожае месца нарэшце, а то ў нас нейкая абсурдная херня тут. Мне падаецца, з усімі гэтымі фермамі у іх проста не хапае часу нармальна займацца ніякімі іншымі справамі, гэта праблема трохі. Так, шкарлупкі у нас пайшлі. А адкуль у нас шкарлупкі? Ад якіх яек? Дарэчы, наконт яек.
Згадав. Їжа, розбивалка яєк. Ось. Нехай буде. Тут батарейку яшчэ ну можна зрабіць. Глядите, я там лесету покинул в угле. Незнищенную. Давайте приберем ее. Так. Мы можем это просто... Есть же функция переноса, не? Альбо мне падаецца? Падаецца, не, нема. Добра. Тады у нас станцыя. Па-па-па-пам. Где она там была? Ось медицина, так? Она тут. Раз, два, три. У нас яшчэ фурнитура. Раз, два, три, 4, 5, 6. Давайте так, каб запасом было. Зробім одну скульптурку. Яшчэ упрыгожванні у бач... Дзе он там? Упрыгожванні, калі ласка. Так. Разгарнем. Прыгоженька зробім. І... Во, яшчэ вось гэта патрэбна. Самы базовый набор такі. Нормально. Мы ж статую сальда можем у угле рабіць, не абавязкова граніта. Разбівалка яек, а ў ушах казыталкі тут няма? Не, няма. Я думаю, іх ёсць, але яны нам не паказваюць. Так, вось гэтыя флоксы можна разбіваць. Флоксы з гэтай яйкі флоксаў. Так, поехали. Няхай будзе разбівалка яек, нам будзе што пасмажыць. Атруцілася, Регана? Ты прыхварэла? Блін, гэта вось атручанага паветра. Але я з гэтым не вельмі шмат што магу зрабіць. Пясок у мяне вельмі абмежаваны рэсурс. Регана, ўсё ў парадку, там нешта з паветрам было не тое, а ты закашлялася, ўжо павінна было прайсці. Нічога сур'ёзнага. Ну што у нас з паветрам? У прынцыпе, нармальна. Можна было бы пазакрываць дадатковыя месцы, ну, каб не прасочвалася паветра, але мы пакуль не такую гіганцкую тэрыторыю займаем, каб аб гэтым клапаціцца шчыра. Ось. Нехай будзе. Ёсць. Ну, у прынцыпе, калонія з нейкай зусім, ну, пакуль базавая, мы хоць і вельмі эканомілі, у нас даволі крытычна ўсё развівалася. Зараз ужо плюс-мінус стабільна мы можам штосьці з гэтага рабіць. Так. Это ўсё на выхад. Яшчэ не дабудавалі. Прапішам Регане хакею, ўсё будзе добра. Так вось з хакеем тут даволі проста, тут снега і льда хапае. Я наадварот, блін, забудоўваю некаторыя штукі, каб яны не паслізваліся тут па дарозе на працу. Тут з хакеем у іх усё хакей. Адзіная праблема, рэальна, мне паходу, мне падаецца, не хапае дупліканта. Мне патрэбны яшчэ адзін. Бо усе занятыя... Вось у мяне чарга будаўніцтва выстаўлена, так?
Мы ледзь бачым, як гэта будуецца. Зараз працэс плюс-мінус пайшоў, але не той, каб ідэальна. Ну, глядзіце, ёсць. Яшчэ дадатковы стол. У пятніцы свой стол з'явіцца нарэшце. Можна гэта ўсё прыбраць, а? Вось тут. Вось тут хаця бы, у абедзенай зале гэтай. Там час можа пачаць будаваць ужо нарэшце скрыні, каб яны ўсё гэта схоўвалі. Дарэчы, можа тут склад невялічкі зраблю. Таму што па сутнасці гэтае ўжо мне становіцца неактуальна і не патрэбна. Я магу, у прынцыпе, сказаць, разбярыце вось гэта ўсё. Вось гэта разбярыце, а там разбяромся. Great Hall. Пачакайце-ка, а ў мяне гэта не Great Hall, таму што... Mess Hall... А чаму яна ў Great Hall не пераўтвараецца? У чым іх розніца? Мінімум 32 тайла, а гэта колькі ў нас тайлаў? 54 тайла, пачакайце-ка, я не разумею. Яна павінна быць. Fancy Decor Item. А, ну можа, рэграцыйнага месца няма. Дабудуем зараз ужо сабе гэтую абедзеную сталовачку нашу. Прыгожую. Было бы ў ідэале, канешне, прыбраць усё з яе, усё смецце. Угу. Ну, пайшло. Што там у нас? Яшчэ экселіт, альбо знайсці сабе сябра яшчэ. Не, давайте сябра трошки рано для сябра. Яшчэ адну дупліканта нам па ежы як бы нармальна, па паветру нармальна, але мне падаецца, як толькі я яго дадам, я буду займацца толькі тым, што я буду ратаваць зноў калонію. Мы толькі выйшлі з крызіса. Правильно? Нам гэта не патрэбна. Вось пакуль яны... Блін, я калі нават навуковыя нейкія справы ім дадам, яны раптоўна будуць заняты толькі імі. Мне не хапае вольных рук. І вось які раз я скарджуся на тое, што мне не хапае па тыпу чалавека. Толькі што адпусціў аднаго. Ну ладно. Хай раз ім. Няма і няма. Качачка. Ну, качачка пачакае да наступнага стрыма па Oxygen Included, таму што як бы самая вялікая памылка, якую можна ў Oxygen Included зрабіць, гэта занадта хутка пашыраць колькасць дуплікантаў. Вам не патрэбны дупліканты. Калі яны вам не патрэбны, зараз у мяне неабходна з'явілася, але пакуль не вострая. Я бы пакуль пакінуў, але мне дакладна спатрэбіцца аднаго яшчэ дадаць. У мяне, на жаль, не падтрымлівае ўся... Ну, ўсё асяроддзе яго не падтрымлівае. Так што... Калі ён дадасца, гэта больш праблема, чым рашэнне нейкай праблемы. Так што кашачцы прыйдзецца пачакаць. Не зраблю я з гэтым нічога пакуль. Давай, залі ўжо будуй. А то я пачну прыярытэты раздаваць. Яно змянілася, правильно? Не, ўсё яшчэ не змянілася. А чаму? Написано памер будынка 64 тайла, так? Для Great Hall, які падвышае настрой, no Industrial Machinery. Што з гэтага можа лічыцца Industrial Machinery? Можа, мне ўпрыгожвання няма? Fancy Decor Item. Ну, вось гэта, хутчэй за ўсё, ён. Просто ён не настолькі добра зроблены. Ён ніякі не зроблены.
Пасля качцы ёй уже імя. У нас яшчэ і качцы та няма. Яно трэба не забыць у на наступным стрыме, як назвалі дубліканта. Вось. Гляджу на час. Трэба бы і скончваць. У нас, у прынцыпе, ёсць абедзеная заля новая. Мы тут перадбудавалі. Мы зрабілі сабе, выраўнялі хаця бы здабычу тлёну. Мы хаця бы можам дыхаць тут. Вось. У нас ёсць базавы цыкл выпрацоўкі метала. Так? Мы самы базавы метал можам зараз рабіць. Гэта вельмі неэфектыўна, У ідэале, як мага хутчэй перайсці на больш нешта прасунутае. Але і на нешта прасунутае нам патрэбна якраз такі гэты метал. Вось. Што там для яго патрэбна, я зараз глядзець не буду ўжо, таму што я буду скончваць на сёння. Але гэта мы, скажем так, пераход з ранняга этапа гульні на сярэдні этап гульні. Вось такое, скажем так. У лейтгейма, ну, до лейтгейма нам яшчэ далёка. Мы на 58-м цыкле. Гэта не тое, каб супер хутка, але і не супер павольна. Так, таму што тут можна, у прынцыпе, да цыкла 200 сидзець у раннім, з раннімі тэхналогіямі вельмі. Вось, на секретарі адпраўляецца 1000. Дзякуй вялікі. Заўтра будзем гуляць у Portal, нагадваю, так. Сёння, ну, адразу ўсё пералічу. Заўтра будзем гуляць у Portal. Будзем гэта рабіць загрузкай і перакладам. Буду усталёўваць сёння, глядзець, каб гэта ўсё працавала разам, усё ў парадку было. Паслязаўтра будзем гуляць у тое, што выпадзе на рулетцы заўтра. То бок мы гэта яшчэ даведаемся, нам гэта невядома. Яшчэ на скрынцы выйшла агучка, новая серыя Самурая Чамплу. Таксама завітвайце, глядзіце, закидывайце грошыкі на маўлярню і будзе вам добро, таму што вы атрымаеце адразу усе серыі. А у нас яшчэ і рыхтуецца новы серыял у агучку зараз у працэсе. Вось, па Disco Elysium кароткае абнаўленне. Ну, як працэс ідзе, вы заўсёды, дарэчы, можете паглядзець працэс. Я ніколі не закидываў, я, па-моему, один раз пасылочку толькі закидываў. У нас насамрэч пераклад адбываецца ў адкрытую. Вы можете пабачыць, калі хто што абнаўляе. Я магу гэта нават не прагаворваць. Яно ўсё ёсць на гітхабе. Мне бы добра было бы, можа, спасылкі на яго пададаваць паўсюль, просто ён ёсць толькі ў мяне, як бы. Вось, давайте, ну, спасылку зараз уже шукаць не буду, бо трэба бегчы працаваць. Вось, але агульна мы сядзім, у нас заўсёды ёсць што абнавілася, выпраўляюцца, вычытваюцца дыялогі і працэс як бы ідзе. Вось, пад завяршэнне ідзе некалькі ўжо дыялогаў, і з імі мы адправім версію хутчэй за ўсё. Я гляджу, хто ў нас чым займаецца, і я вам скажу, нікога няма. Ужо не першы дзень, дарэчы. Мяне няма каму вас перадаць. Ну, добранька, раз нікога няма, то я жадаю вам добрага дня, добра вам папрацаваць, сам пайду папрацую. І да пабачэння, пабачымся заўтра.